Так, мы ёсць. Вітаю. Зараз мае кнопачкі чамусьці не працуюць. Ну, кнопачкі. Чаму не працуем? Кнопкі. Мае кнопачкі. Будзем без кнопачак, карацей, сёння. Вітаю ўсіх. Так, трэба разабрацца, чаму кнопачкі не працуюць. Чаму? І чаму мы не працуем? Зараз я па-новай запушчу. Ну, не стрым, а кнопачкі. Яны павінны запрацаваць. Давайте, працуйце. З раніцы ж працавалі, правильно? Чаму зараз не працуем? Карацей, раптоўна стрым у нас. Раптоўна... Во! Зараз пайдуць, зараз будуць кнопачкі. Мае кнопачкі, без іх я нічога не магу рабіць. Усё на месцы. Зараз будзе раптоўна стрым. Для тых, хто не ведае, для тых, хто глядзіць у запісу, раптоўна запускаюся ўвечары, бо стала вядома 10-1,5 гадзінкі назад, што бліжэй, што па сутнасці мне заўтра прыйдзецца з дакументамі панасіцца, і заўтра стрым прыйдзецца адмяніць. Таму завітвайце. Заўтра з раніцы стрыма не будзе, заўтра буду рабіць польскую, а потом адразу паеду з дакументамі, буду бегаць па гораду. Вось, трэба ў некалькі месцаў заехаць. Таму гэтым займаюся заўтра, а мы без стрыма застаемся і ўвечары таксама не будзе. А ключыкі, таймер на ключыкі ўсё яшчэ ідзе. Нагадваю, што я спрабую выбіць для вас ключык. У ідэале 2, а то і больш. Але ў мяне пакуль ніводнага няма, таму я спрабую зрабіць усё магчымае, каб паспець да канца. У мяне ёсць 3 дні 14 гадзін. Ось прыкладна такі план. Вітаю, Нердорем. Вітанчкі, даўно не бачыў. Так, раптоўна стрым ёсць. Будзем зараз даследаваць далей карабель. Для тых, хто не ведае, з-за таго, што я не ў сваім звычайным часе, вы, можа быць, зараз пабачыце абсалютна незнаёмую гульню, якую вы ні разу не бачылі, але асноўнае, чым мы зараз займаемся, спрабуем атрымаць ключыкі, якія я магу зараз раздаць вам. Ці не ты раней казаў, што перайдзеш на ранішняе вяшчанне? Так і ёсць. Я звычайна па раніцах, просто заўтрашні стрым адмяняецца з раніцай, і я, каб кампенсаваць і паспець выбіць ключыкі, мне патрэбны дадатковы час, я не паспяваю ні халеры. Вось, а так я рэгулярна стрымлю па раніцах зараз, так што вітаю ўсіх, хто вечернія праглядчыкі стрымоў, я тут. Можна яшчэ заўтра ўвечары. Заўтра ўвечары я буду рабіць польскую. З раніцы я буду рабіць польскую, і ўвечары буду рабіць польскую, і гэтак будзе да 10 а першай ночы. Так што заўтра няма нават вольнага гадзіны, каб пастрыміць. Вось, там не знойдзецца. Глядзіце, гульня, якую мы робім зараз, якую мы зараз праходзім, гэта Mio Memories in Orbit. Мы гуляем за вось гэтага маленькага робота, які спрабуе адрамантаваць раздзяўбаны карабель. Карабель ляцеў скрозь зоры і спрабаваў дабрацца да зямлі абетаваннай. Але нешта пайшло не так. Тыя, хто на ім падарожнічалі, падарожнікі, яны зніклі усе да аднаго. Не засталося больш нікога, засталіся толькі падтрымліваючыя сістэмы карабля, а мы з'яўляемся адной з такіх сістэм. Мы, па сутнасці, павінны прыглядаць за такімі караблямі, за гэтым караблём канкрэтным, і рамантаваць яго калі што. Але мы уключаемся ў сістэму даволі позна, калі ўжо з апошняга падарожніка бачылі апошні, можа быць, 300-400 гадоў назад. Па сутнасці гульня вельмі нагадвае Hollow Knight. Зараз, дайце-ка момант. Не... перашкаджаюць паведамленне. Момант. Так, а зрабіў нядзелю кукін-стрым з белінамі. О, не, вольнага часу 0. Абсалютна 0. На выходныя абсалютна нічога не плануецца. Абсалютна ў бліжэйшы час нічога дадатковага, нічога я не раблю, акрамя таго, што стрымлю і раблю штукі. У мяне прям пад завязку вольнага часу, і нават тое, што ў мяне ёсць, нават яно не паспяваецца. Так што не.
Пакуль гэта ўсё адкладваецца. Прям адкладваецца на самае меншае ў прыярытэце. Блін, на што ты будзеш рабіць? Я жадаю зараз улева прайсці, спрабаваць вось тут вот сцяну. А, я спрабаваў сцяну прабіць. Блін, а куды я яшчэ магу залезці, а? Чат, як думаеце? Можа быць, мне варта з гэтага боку паспрабаваць пралезці. Вось адсюль. Блін, што я магу разрабіць-то ўвогуле? У мяне была надзея, што я праз лева змагу здабыць штосьці, але не, я не бачу. Вітаю, Вячеславіч, вітаночки. Вітаю ўсіх. Блін, халера. Ідэй пакуль няма. Ладно, давайте будем ісці. Да ё-моё. А, я ж паверху магу, ў прынцыпе. Мне падаецца, гэты паркур я неяк сабе ускладніў вельмі моцна, там што спрабаваў біць скрозь ворагаў. Пазапланавы стрым ён і ёсць. Заўтра стрыма не будзе, папярэджваю ўсіх. Заўтрашні стрым адмяняецца. Я, па сутнасці, зараз, каб кампенсаваць яго і каб паспець хоць трохі больш прасунуцца ў Міо, таму што ключыкі самі сябе не выб'юць. Вось, я зараз і гуляю. Так. А гэта наверх ідзе. Божухна, божухна. Я так і не знайшоў, як бомбы разбіваць, так? Вось там вось бачна. Унізе. Блін, гэта вось гэта труба і ёсць. І па сутнасці, калі я знайду, як бомбамі кідацца ў сцены, то я змагу знайсці, як адкрыць гэтыя дзверы. Блін. А вось калі бы я пайшоў спаць, ну, выбач, заўтра стрыма не будзе. ВРВ Геймінг не будзем. Вітаю. Стрык, ну, і мне прыйшлося рызыкнуць, таму што інакш ёсць верагоднасць не атрымаць ключыкі. Ключыкі я жадаю вам выйграць. Ну, атрымаць і падзяліцца. У ідэале больш, чым адзін, але адзін мы, дарэчы, амаль зрабілі. Мы зрабілі большую частку яго. Для тых, хто не ведае, я зараз гуляю Міо, каб атрымаць ключы на Міо, якія я магу разыгрываць з вами. Таму што гэты ключ прэс-рэлізны, ён не... Ну, па тыпу я яго бясплатна проста атрымаў. Так, блін, давайте разберомся. Мне патрэбна, мне не хапае, вось я так разумею, вось гэтых двух запісаў. Вось у гэтым радку бачна вось такая выдзеленая штука. І ў мяне ёсць 3 у ім. Не хапае 2. Яны кожны прывязаны да свайго голаса. Наша віна, памылка ў вылічэннях і пазітыўны рэпорт. Павінна быць яшчэ рукі, такі ж запіс, я думаю. І павінна быць... Давайте тэлепартуемся адсюль. Мне падаецца, трэба проста ў іншае месца ісці і не дурыць сябе галавы. Так, не сюды. Дзіўна ў спісе не выправілася. Пардон, я не абнавіў спіс. Гэта самае, спіс, калі што ён адлюстроўвае, ну, спрабуе як мага актыўна адлюстроўваць тое, што адбываецца насапраўды ў захаванні маім, ну, то бок у гульнях. Але калі я забываюся абнавіць яго, то ён абнаўляецца толькі тады, калі вы галасуеце. Так што як толькі хтосьці штосьці закіне, то яно аўтаматам абнавіцца гэты спіс галасавання. Сапраўды нечакана. Вітаю. У цябе праца неяк звязана з размовамі? Не. Мая праца з размовамі не звязана амаль ніяк. Просто так атрымліваецца, што з таго, што я добра размаўляю, мне часта даюць нейкія штукі, дзе патрэбна людзей пераконваць. І мне менш працы, калі я пераконваю людзей у тым, што мне не патрэбна нічога рабіць. Калі коротка. Увечары голас моцна адрозніваецца, нібыта стаміўся неяк. Не, гэта мой нармальны звычайны голас, просто з раніцы я... Ну, па-перша, я арэхі зараз паеў. Так што голас на гэта ўплывае на голас. Па-другое, ну, з раніцы ўвечары галасы адрозніваюцца, гэта праўда.
Я не разумею. Я шчыра, вось мы адчынілі даволі вялікую блоку вось гэтай унізе, але я такое адчуванне, што я яго не адкрыў поўнасцю. Я не магу знайсці на мапе, дзе мне яшчэ яго даследаваць. Яна звязана з прагулкамі. Ну, амаль. Не, насамрэч не, я дома сяджу. Я занадта дома сяджу. Это нават праблема. Так, я пропусціў што-нибудь. Вось гэта не адчынена. Во, вось тут можна адкрыць. Вось сюды я павінен схадзіць. Давайте тут сходим. Вітаю, Юджин. Так, я спецыяльна... Адзінае, што ў мяне ў думках было, гэта як бы вам стрык збіць, як бы вас так падмануць, але вы не падманваецеся ніяк. Давайте ўправа. Паспрабуем тут абысці. Давядзеце мяне да мацоўні. Я буду не супраць, але прыярытэты зараз гэта дакументы і моя польская. Это прыярытэты. Асноўныя. Таму што без іх усё можа, ну, тыпу, не тое, каб круто пайсці. О, вось гэта мы можам разбіць зараз. Цудоўна. З новай здольнасцю атрымліваецца праходзіць такія штукі. Што тут шлях болю будзе зараз свой? На ALAB отправляется 1000, дякую вялікі. Дед уже нарекировался. О, блин, божухна, якая хрень. Ау. Ну я кажу, тут якби... Блін, мені туди нельга хутчэй за ўсё, так? А навошта яно там так зроблено? У мацоўню добра, гэта неблагая ідэя, але я кажу, гэта пакуль што не зусім прыярытэт. Гэта складана вылучыць час. Вось. І ёсць штукі, якія хацелася б зарабіць. Я вельмі тарчу па гучцы, я вельмі тарчу па гэтаму самому. Па Disco Elysium, карацей, мне шмат чаго і патрэбна рабіць, а я не паспяваю. Опс, выбухнуло. Мне падаецца, там зверху можна залезці. Не, нельга. Падалося. Ось, а так я у мацоўні не быў ужо, можа, гадоў 5. У меня 2020-м шмат чаго спынілася. Справа якіх. Што? Опа, вы глядзіце, хто. Ай, што? Божухна, божухна. Так, чат. А, божухна. Что за жесть? Блин, не отрымался вниз. Так ладно, я ж летать могу. Блин, помылка, там унизе, нема ничего. Я думаю, я могу провалиться. Бежим, бежим, бежим. Так, так. Ау! Не доупал. Так. Зразумеў. Ну, як мінімум, я ведаю, што туды можна. Так. А я магу зараз праскачыць там? О, дарэчы, тут яшчэ можна разбіць нешта. На стале 10. Не, ну камет для ног это одно, але з матоўні падкладання так это зачынена з іншага боку. Типу, з мацоўні і лагістычная даволі складаная задача. Ось, таму што патрэбна знайсці 10 пажадана 1,5-2 гадзінкі на гэта ў дзень. Далёка не ў кожны дзень ёсць такое.
І зараз увогуле я скажу, просто гэтых адзін няма. Ну, я іх просто не існуе. І нават калі яны з'яўляюцца, іх ёсць яшчэ што іншага парабіць. Вось такая праблема. А як я іх як мне так атрымліваецца, што я іх раблю, ну, як меткі на іх стаўлю, вось каб адштурхнуць. Я, можа, нешта не разумею ў сваіх атаках? Я магу гэта неяк рабіць? Так, гэта мы адчынілі з гэтага боку. Такім чынам мы сюды будзем часцей прыходзіць. Гэта будзе прасцей. Вось яно зноў вылезе, так? Яна працягвае маё жыццё. Ну, маеш рацыю. Так, я зразумеў. Вось яе здароўе, я па сутнасці павінен гэта паркурны босс, чат. Я толькі зараз зразумеў. Я павінен рабіць штукі і рабіць іх хутка. Блин, кайфовы босс, мне падабаецца. Па сутнасці, калі ён лезе за мною, я вось бомбачкі гэтыя раблю, пакідаю за сабою, то ён атрымлівае пашкоджанне. Блин, там двойной скок патрэбна было зрабіць. Працягваем. Сюды. І ён там не пролезе, так? Ён не помер, там здароўе яшчэ было. Вітаю, Арсевич. Так. Як мае сюды паціху. А вось зараз усё спрабую гэта самае умею выбіць ключыкі для гледачоў. Пакуль не вельмі атрымліваецца. Так, і на патоне, так? Цудоўна. Што я магу... Куды я там максімальна забяруся? Блин, не перазарадзіў здольнасць. Вось так. Я ўпэўнены, босс зараз зноў з'явіцца. Нам толькі патрэбна да нейкіх дзвярэй дайсці. І ён зноў вылезе. Я, блин, мапай карыстацца не магу. Crucible. А чаму мапай нельга карыстацца? Дзіўна. Опанькі. Добра, ладно. Я сёння смапаваў вока. Табе знаёма? Я ніколі не карыстаўся, лічу. Гэта ж, ну, тыпу, стрымінгавы сервіс, не? Я правильно памятаю. Нічога не памыляюся. Ну, мацоўне трэба абмежавана мацоўню хадзіць. Тыпу, просто так жалеза цягаеце, гэта таксама бессэнсоўна. Але калі вы абмежаваны, ну, тыпу сочыце за нагрузкай, то гэта карысна. Там ёсць фільм па-беларуску. На пасаднасці стрымінгавы сервіс, як тыпу Netflix, вось гэта ўсё. Правильно я памятаю, не? Блин, не халеры там. Аўтаматызаваная фабрыка, ўсё гэта. Для тых, хто не ведае, мы знаходзімся на касмічным караблі. Хутчэй за ўсё вельмі мініяцюрным касмічным караблі. І мы самі па сабе нават сярод мясцовых мініяцюр мы мікра проста хрень. Так, гэтая хрень дзесьці тут зноў музычка пачалася. Вось она вылезла.
Так. У меня чатка зникла. Так, поспел на паузу поставить. Рельефу. Ну, блин, не хапает трошки мне рельефности, так. Расплыўся за апошнія 5 гадоў. Ухта. Блин, там была бомба. Ладно. Поспею, не поспею. Калі ласка, чапіся. Давай, блин. Там за бомбу было патрэбна. Вось так. Блин, не поспел. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Меня бомба забила. Вітаю, Міта Ігоря, вітанки. Так, что я пропустил? Так. Угу, белорусский Netflix, так. Не, ну типу, я кажу, мацоўня трэба таксама абмежавана. Типу, лепей гэта самае менш, ну як бы кантралявана. Кантралявана, не трэба фанатізму там. Калі атрымліваецца добра выглядаць яшчэ пры гэтым цудоўна. А вось самае асноўнае гэта здароўе. Ну, типу, на мой погляд. Чакайце, там ёсць адзін сегмент, які быццам бы можна выбіць. Там паказвае. А я яго не выбіў яшчэ сабе. Блин, гэта будзе цікава, конечно. Але я думаю, робіцца. Мы не тое, каб нешта звыш робім зараз. Так, поспею, не поспею. Добро, заповоливается. Давай, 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 давай. Есть. Залезли. Трэба менш-менш ды больш. Гэта вельмі правильно. Так і патрэбна. Для мяне складана сама мацоўні гэта зрабіць сабе гэта звычкай. Потому што мацоўня штука такая, ты даволі шмат часу. Ну, типу, гэта лагістыка, гэта павінна быць зручна, каб ездзіць. Я разумею, што гэта хочаце гаворкі, але гэта важна насамрэч. Для большасці людзей гэта дилбрейкер, карацей. Типу, ці будзе чалавек хадзіць ці не. Гэта тое, дзе яна знаходзіцца, ці зручна туды дабірацца, ці шмат ли часу чалавек адчувае, што ён губляе там. Это можна нават на адчуваннях просто будаваць. Это важныя штукі. Так, пачакайце-ка. А што? Гэта тут я бачу, типу, як сцяна, так?
І зноў тут мапы няма. Я нешта не тое раблю. І далей яна пойдзе, ну, як звычайна, так? Тут нічога выбіць нельга. Ну вось там басейн з накрай. Гэта як бы ок. Ну ладно. Трэніроўкі з вагамі не толькі нарошчваюць масу, яны зніжаюць рызыку розных захворванняў, падымаюць тэсцік, у сэнсе ціск. Павышаюць лібіда, даюць упэўненасць у сабе, здаровую агрэсію. Згодны. Ну, тыпу, вельмі лепей сябе, значна лепей сябе фізічна адчуваеш, калі рэальна займаешься гэтым усім. Прям вялікая розніца. Таму і хацелася палепшыць сабе. Яна паамаль даехала. Так. Амаль долетели. Блин, не удало. Ударился об просто пилу. Идем. Блин. Ай-яй-яй. Куда нам? Давай, выбухай, хрень. Ён яшчэ жывы. Так. А дзе я? О не, зараз будзе яшчэ апошняя фаза. Усё, што засталося ад яго. Можна яго пашкадаваць? Типа ўзяць ды сысці проста адсюль. Ой, блин, я так сябе забіць магу. Ну рэальна, можна яго пашкадаваць проста? Типа ён уже пагрозы для мяне не прадстаўляе. Ну ладно, придется. Гэта кажа мой унутраны фіз-інструмент. Я бы яму давяраў. Гэты чел варты даверу. Час часу херню кажам. Але так-то агулам. Таксама маю рацыю. Это той же самый сегмент, так? Так, я просто помер. Ну, я не адолеў, мяне забілі спачатку. Я там паўтарыў сегмент. З самага пачатку. Так, это я зверху праваліўся. Тут я не магу пролезці, таму што гэтыя пілы перашкаджаюць, але ён зверху праваліўся. Можа быць, магу, просто неяк дзіўна патрэбна лезці. Оу, так. Нормально так... Слухайте, там адхіленне ёсць нейкае. Треба будзе яго праверыць потым. Я не ведаю, куды мы забраліся. Але кудысьці забраліся, гэта дакладна. Так, ладно. Мы дзесьці глыбока у заводзе гэтым, які збірае розныя прылады, і гэта ўсё тэрыторыя рукі. Бачыце, вось гэта адламаныя рукі? Это вось якраз таки тэрыторыя рукі. Рука гэта сістэма, якая робіць на гэтым караблі розныя інструменты. То бок стварае роботаў, сочыць за... дае ім інструменты розныя, з якім можна працаваць. То бок вось такое яна тэхнічную частку выконвае. Там нічога няма, дакладна? Мне проста ёсць адчуванне, што там на версіі нешта ёсць.
Блин, есть усё яшчэ адчуванне, што там нешта ёсць, але я хрен тут залезу. Блин. Ну ладно. Человек с ником Ваучара дурости не пораить. Так, так. Блин, а что за лухта? Быццам бы ўсё, што можна, я тут уже оглядел. Ну не может быть. Не кажите мне, что это тупик. Там же я бачу, что яшчэ ёсць. Ось прям бачно, что ловить. Блин. Не пролезьте. Давайте яшчэ раз тут же паспрабуем. Блин, у меня с такой хуткасці не хапае. А, о, я придумал. Мы з іншага боку подойдем. Мы паспрабуем вось так. Мы пойдзем адсюль. Залезем тут. Во, вось так вось. Усё цудоўна праходзіцца далей. Лабараторыя не ўваходзіць. Зразумеў. Рэльеф з улікам таго, што ў цябе седзячая праца, такой таргет гэта дупа як... Твой таргет гэта дупа як юты леер дам, хто бы гэта ні быў. Калі не хочаш пахаваць паясніцу до 35 год. Мне 35 уже ёсць. Тыпу... Усё ў меру, так, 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 за этим трэба асцярожна быць. Заўсёды, са спортам тым больш, ну, гэта вельмі важна. Вельмі ўмерана. Так, яшчэ пакоі нейкія. Давайте, блин, тут яшчэ правераць. Конькобежка, якая выиграла золото. Добро, окей. Блин, и все, тут унизе больше не холеры. И что, я просто так и лазил тут? Ладно, тогда пошли на наступный покой. Уже поховал. Так, так, так. Ну, так, так, так. Можно, все, забудьте, я старый разваливаюсь, капсда. Угу. Добро, сверху только столь. Давайте водички допью. Запіс у пачатак канца. Запіс парліны нам такі патрэбны, дарэчы. Гэта яны і ёсць. Так. Гэта запіс ад рукі. Мы захраслі. Ці па дызайну альбо выпадкова. Зараз мы закраслі з гэтымі нерухомымі абалонкамі на заўсёды. Нодан выглядае даволі спакойна наконт гэтага, улічваючы, што ён першых, на каго гэта паўплывала. Але ён не больш за дурня. Ён не болей, чым дурань. Ніхто не павінны пазбегнуць наступстваў гэтых падзей. Небяспека пачынаецца зараз, і яна сыходзіць ад нас саміх. Ад спадчыны нашых крохкіх, фруструючых і калісьці смяротных розумаў. Мы ніколі не былі... Мы ніколі не павінны былі працягнуць больш, чым некалькі стагоддзяў. Апатыя, параноя, дэмэнцыя, вар'яцтва. Гэта сімптомы нашай павольнай дэгенерацыі. Яна запаліцца, дай ёй толькі час. Я магу затрымліваць іх, аднак. Першы крок будзе атрымаць магчымасць рухацца зноў.
Гэта рука. Гэта запісы ад рукі. Рука прыдумала нейкі спосаб. Яна ведала пра дэгенерацыю і пра тое, што чалавецтва не можа выжыць у гэтых караблях, ну, у гэтым караблі. Яна тады, можа быць, запіхала гэтых самых у лабараторыі. Тут столькі рук, блин. Яна, можа быць, за гэтага зрабіла па сутнасці абалонкі для людзей. І яна разумела, што розумы... Праблема нават не ў тым, што яна запіхне ў розумы, а ў тым, што людзі звар'яцеюць з часам. Калі яны будуць у стане роботаў. Я думаю, прыкладна такое адбывалася. Просто таму, што, ну, не прызначаны наш розум для выжывання занадта доўга. Так, а я магу наверх пролезці неяк? Не пролезці. Дэгідрацыя гэта адно, а дэградацыя гэта іншае. Ты не пераблытай. Ты падумай, ты там, чым ты вырашыў заняцца. Падумай пра сваю будучыню. Я ўсё вышэй і вышэй кудысьці залажу. Так, ёсць. Оверсір. Блин, гэта выводзіць усё наверх і наверх, а я ўнізе не ўсё праверыў яшчэ. Ой, тут гравітацыя ўжо ніжэй. Давайте ўніз пойдзем, праверым яшчэ. Так, што я пропусціў у чаце? Я пра гэта зразумеў, я прапусціў. Ўсё ж такі дэгідрацыя, ось. Дэградацыя нас не пужае. Каб дэградаваць, трэба хаця б крышачку спачатку развіцца. Я проста ў вас веру вельмі моцна. А навошта гэта? Гэта тыпу для ну, не для такіх прасунутых, як я, карацей, была спецыяльна гэта зроблена, каб сюды можна было залезці. І ўсё, той вялікі пакой толькі для таго, каб можна было лазаць. А я просто так заўзяў, заскокнуў са сваімі адбітымі варыянтамі праходжання. Добра, мне тады няма чаго лавіць там. Так, гэта мы зноў звонку карабля, і тут зніжаная гравітацыя. Тут разнесены цэлы комплекс. Як далёка я магу з гэтым забрацца? О, тут небачны купол? Цікава. Воу. Дзе гэта мы? Блин. Давайте сверху купол яшчэ проверим. Я наверх там не залезу, не? Не, тут шкло. А ніяк. Ну добре, давайте проваливаемся вниз. Можно тут пройти, и там унизе еще нечто есть. Тут лифт. Правильно? На мапе я хрен зразумееш, де ми зараз. Увогуле, мапа нічого не показує. Зараз заберуся, хрен віде куди. Блін, тут
не зразумееш, куды не патрэбна. Я просто звычайна іду туды, куды не патрэбна, і потым толькі туды, куды патрэбна. О, яшчэ лабараторыя. Зноў кнігі. Гэта кніга зноў ад рукі. О, глядзіце, гэта прататыпы вось гэтага чэла, які нас адрамантаваў, Самска. Бачыце? Кніга яго, і бачна такая ж шкарлупа, як у яго. Вось там вось вісіць. Это, па сутнасці, тут збіралі, прататыпіравалі Самска. Божухна. Рука зноў. А, божухна, божухна. Анра. Зброя супраць пацукоў. Я на нас называю пацуком. А, ё-моё. Я не разлічваў на набойку зараз. Это можа быць вельмі дрэнна скончыцца, у мяне няма захавання нідзе паблізу. Божухна, не галера хутка. О, што гэта? Я нельга нашкодзіць зараз. Я так разумею, мне шчыт гэта патрэбна разбурыць. Так, ёсць. О, новая зброя. Оу. Оу. Блін, я мог бы її перемогти зараз. У Shady Knight? Не гуляў. Нават не чуў. Так, мы вельмі далёка. О, божухна. Чат, мы карацей. Чат. Ачмурэць. Мапа замкнулася. Чат. Гэта ўсё кола. Гэта не, карацей, не возера, гэта не кола, гэта спіраль, карацей, чат. Уся мапа замкнулася, гэта поўнасцю, уся мапа гэта кола, без конца. А зараз я магу неяк трапіць хуценька туды назад? Альбо няма шляху? Давайте-ка паспрабуем. Блин, просто далёка ісці, калі я пайду зараз тым же самым шляхам, я далёка буду, мне нормально так тупаць. Лухта нейкая. Просто ў іншы бок я таксама не ўпэўнены, мы ж ніякіх дзвярэй там не адчынілі-то. І скарота ніякага няма. Это ўсё тое ж самае. Так. Вось тут можна кудысьці ўніз яшчэ схадзіць. Зараз боса ўжо не будзе, і таму можна паспрабаваць. Ой, блин. Унізе нешта. Да, блин. Ці там просто, мне падаецца, можна праскачыць і ўсё. Вось так. О, блин.
Пачакаем, пакуль аднуецца. Верх і низ таксама аб'ядналіся? Не, верх і низ засталіся тымі ж самымі. То бок, па сутнасці, мапа зараз выглядае вось так. Вось гэта ў нас яна выглядала дагэтуль, так? Але дзякуючы таму, што яна вось так вось была. Але зараз я разумею, што мы можам вось сюды трапіць, можна якраз такі з іншага боку проста прайсці, неяк адсюль. Альбо тут нешта разбіць, тады мы зможам абысці. Унізе таксама ўсё замкнулася на руцэ, то бок мы прыйшлі да рукі з іншага боку. Блін, не атрымалася. Мне здароўя зараз не засталося ніякага. Блін, а як мне там прайсці тады? Лухта. Блін, я не разумею. Я рывок, калі выкарыстоўваю, я выкарыстоўваю ўсю энергію, якая ёсць. А, тут пачакайце, там у лес, уніз улева можна, падаецца, залезці. Вось туды мне патрэбна. Оп. Бачылі? Лёгка. З першага разу. Так, я нешта выбіў тут. І гэта павінна быць дзе? А, гэта павінна быць шлях назад якраз таки, так? Угу. Тут там ліфт, па ідэі, ходзіць. Калі я правильно разумею. Ну так атрымліваецца, тут ліфт павінен катацца. Оп. І ось так можна буде потім хатчей сюди трапляти. Оп. Не отрималося. Не дотягуюся. А як я павінен тады? Може бути праз верх ніяк? Але тады я за гэтую хреньку не зачаплюся. Нормально. Реально нейкі шлях болю пачынаецца. А як? А вось гэта як сегмент павінен рабіць. Нават калі... А, ўсё, зразумеў. Там на бомбе подскочить, и потом можно вниз. Другі стрим за день. Так, так. Заўтра папярэджваю, заўтра стрима не будзе. Блин, ненавиджу бомбочки. В этой гульні самый жорсткі мой ворог это бомбочки. Ой, заўтра стрима не будзе, бо патрэбна будзе з документамі паездзіць, таму па сутнасці зараз стрим праводзіцца. Блин, а як там тады? Может быть, мне патрэбна зноў зачапіцца за столь і тады працягнуць? Так, гэта так і патрэбна зрабіць. Па сутнасці я павінен зачапіцца за столь, пачакаць і потым праскачыць уніз. Оп, ось так.
Завтра можна сумленно ісці на сезон з дырэктарам. Гэта ты пра сябе? Ага, вось і яшчэ адзін скарут адчынены. Гэта, канешне, файна. Ідзем захавацца ці заб'ем? Про прикінакры просто прадзяўбем. Давайте наверх скатаемся. Палячуся. Не халеры сабе, 35 стрымаў стрык. Віншую, віншую. Блин, я просто так заўважыў пчолку гэтую і напал на яе. Потому что она на мяне жадае напасть. Бо не буду губляць поінты за адсутнасць на стрыме. Так, ты правильно ўсё разлічыў. У сэнсе, я цэлы месяц прачынаюся до конца твоего стрима. Так, так, рэжым бачыш? Крыху па крыху, і гэта самае, і сон наладжваецца. Ось, не пролез спачатку. Так, мы, по ідэі, унізе зможам пракаціцца зараз. Так. Мне падаецца, там падазронае месца, конечно, было, дзе, падаецца, можна таксама залезці. Так. Патрабуе код доступа 5-6. Я ведаю, якога не хапае. Мне не хапае 6-га. У меня есть подозрение, дзе я ведаю, дзе нават. У мяне не хапае QR-кода там, не QR-кода, чагосьці такога. Вось серыйны нумар фрагментаваны. У меня есть подозрение, что я яго прапусціў дзесьці унізе. Там, дзе я рабіў, вось тут дзесьці. Мне падаецца, вось гэтая штука, альбо дзесьці ў тым рэгіёне, карацей. Прям я амаль упэўнены на 100%. Что там. Вось тут яшчэ цікавае месца, ёсць неправеранае до конца. Блин, яшчэ одно месца прапушчанае, вось гэтае. Не ведаю, як я яго зараз прапусціў, калі я ўсё літаральна сумленно рабіў. Але зараз ад серыйніка давайте-ка. Мне патрэбна... Вось я адзначу як скарб. Вось тут. Мне не хапае аднаго серыйніка з 6. Каб яго адчыніць. Я ведаю, што на ключик мне гэта не патрэбна. Там, можа быць, варта ўвогуле сканцэнтравацца толькі на тым, што дае мне ключыкі. Вось, але трэба пераправерыць тады, куды мне там лазіць-то ўвогуле. А? Вось гэтую штуку патрэбна разбіць. А калі я разбіць, то гэта з трубы прыйдзецца прайсці ўвогуле з іншага боку. Блин, мне зараз прасцей памерці, чым штосьці рабіць. Таму што інакш прыйдзецца ўсю паласу гэтую рабіць. А давайте зробім яе. А, не, ўсю, вось, можна тут выбрацца. Так, там я ўніз правальваўся. Не, можа быць, ўсё ж такі падазронага месца няма, мне можа падалося. Так, едзем назад тады. І зверху пракоцімся. Прабяжымся зноў да рукі, тое, што я прапусціў. Спакусіў, пакуль пацарвала сабакам, Ост міо слухала. Ост, мне падабаецца, прям візуальна. Я не чакаў. У меня вельмі нізкія былі чаканні ад гульні, таму што мне звычайна ў прома розныя штукі закідваюць такія, што... Альбо мне не даюць на гэтага бесплатна ключ, альбо там вельмі пад пытаннем сама штука, якую мне прапануюць пастрыміць. Вось, там у мяне былі сумневы наконт міо, але выглядала яна файна. Я вырашыў, ну блин, будзе гульня, якая жадае быць Hollow Knight'ам, але не будзе Hollow Knight'ам. Але не,
самастойная паўнавартасная гульня варта таго. Вельмі прыемна. Прыемны сюрпрыз. Мне можа варта вешаць плашачку якую на стрым, калі такое яшчэ будзе, тыпу, калі гульня гэта самае, ну, тыпу, калі ключ мне застаўся бясплатным. Можа быць варта. Таму што, ну, тыпу, выбар можа быць не заўсёды там я сам абіраю штосьці. Вось. Для вас. Ну, само там трапіла проста. То, что я могу пропустить, потому что я думаю, Міо я бы пропустил, высокая вероятность. И зрабіў бы памылку. Нам придется зараз зноў гэтае выпрабаванне зрабіць. Я яго не могу паўтарыць зараз, потому что там не хапае просто. Реально, я ж не могу выканаць зараз гэты же проход. Я калі збягаў ад гэтай пачвары, я мог гэта зрабіць, а зараз я не могу. Блин, дзівосна атрымліваецца. Мне патрэбна з іншага боку тады падыходзіць сюды. Калі будзе розыгрыш ключа, як мінімум тады, калі ён у мяне будзе. У мяне, на жаль, яго зараз няма. Ён проста адсутнічае. Таму мне няма чаго разыгрываць. Я спрабую, у мяне літаральна 3,5 дні засталося, каб здабыць вам ключ. Хаця бы адзін. Вось, і як толькі я здабуду яго, то буду арганізоўваць нейкае розыгрыш. Па сутнасці адразу. Ну, тыпу, як толькі ён у мяне будзе. Проста яго няма. Галоўна зарабіць так, каб я не выйграў ключ на Міо. Глядзі, я думаю, што я буду рабіць так, што тыя, хто будуць прысутнічаць у момант розыгрыша, я абвяшчу яго за там пару дзён і буду на стрымах паўтараць. І тыя, хто будуць прысутнічаць падчас розыгрыша, тыя, ну, тыпу, тыя, хто адзначацца яшчэ ў чаце у гэты момант, ты будуць удзельнічаць. Я думаю, я так зраблю. Блин. Тут у нас паскладаней. Давайте, мне патрэбна, каб прабрацца. Мне патрэбна нешта іншае зрабіць. Мне патрэбна прыйдзецца праз верх, хутчэй за ўсё неяк лезці. А які у меня выбор? Я могу праз Nexus. Давайте праз Nexus вылезем. Я, дарэчы, спецыяльна шукаў, дзе шперліны шукаць, дарэчы, колькі нам там засталося. Нам засталося апошні пакой з перлінамі. Дарэчы, можна яго і падглядзець проста яшчэ. Я шукаў рознае, ну, я ж жадаю вам ключик здабыць, там прыйшлося сабе спойлерыць, што я не вельмі люблю. Вось, я сабе атрымаў крыху спойлераў, некалькі сакрэтак, якія я, некаторыя з іх я прапусціў, некаторыя сёння прапусціў на папярэднім стрыме. Мы туды зазірнем, просто таму што там па дарозе там мікрасакрэтачка такая. Што наконт ключа для іншай гульні, які ты збіраўся пакінуць сабе, атрымалася яго здабыць? Не, яго я не здабыў. Праблема ў тым, што я нават не ведаю, калі з гэтым я думаю, што я ведаю, што мне патрэбна зрабіць, таму што мне выпрабаванне зараз у тым, каб знайсці ўсе сакрэтныя пакоі Pearls, то бок перлін. І па сутнасці, мне падаецца, я ведаю, што гэта такое. Але для таго ключа мне патрэбна прынесці 5 трупаў у пакой Эгіс. Эгіс — гэта адзін з самых першых босаў. Як туды мёртвыя целы прынесці, я сабе ўявіць не магу, чат. Я прям не разумею, пра што гаворка. Таму я нават не ведаю. Я, можа быць, яго і так і не выб'ю. Вылежиш праз Nexus злоем пару модаў. Так. Але, ну, там паглядзім. Карацей, зараз я з закрэтачкай, таму што яна па дарозе. Я літаральна сёння тут абшукваў усё, і я думаў, я ўсё я ўсё абшукаў. Я знайшоў одну сакрэтку, гэта праўда. Вось тут пакой быў сакрэтны. Але я не знайшоў таго, за чым я пайшоў спачатку. Вось сюды можна пралезці было. Вось гэтую хрень не заўважыў. Бачыце пакой? Оп.
Вось такое. Это все, что есть. Ну, па сутнасці, вось, і тут кропелькі можна будзе хутка рабіць. Это, па сутнасці, вельмі блізка каля Nexusa, там дзверы, якія ў Nexus вядуць. І што гэта? Это пакой, які вельмі падобны на, тыпу, як... О, просто вельмі нагадвае нейкі дзіцячы пакой. Там роботик ляжыць, і зверху над ім капсулай вісіць хребет, то бок, ну, сімбаль хребта, і як быццам бы яго шкарлупа. Это пакой людзей, просто якія сябе зрабілі роботамі. О, блин, праваліўся. Забыўся, што там пролом ёсць. Так, і зараз адсюль я магу прайсці улева і паспрабаваць зноў да рукі дабрацца. Просто з іншага боку. Чые? Нешта скажаш? Становішся ўсё мацней, Міо, я магу гэта адчуць. Магчыма, зараз ты гатовая сустрэцца з рукою. Мэта рукі ствараць новыя пярліны і юніты. Яна сачыць за інфраструктурай карабля. Ты знойдзеш яе ў сховішчах пад Хейвенам і Метрополісам. Это вельмі небяспечнае месца, Міо. І рука не будзе такая, як это, пагаджальная, як іншая. Рыхтуйся да горшага. Ну, в прынцыпе, я ведаю. Яна мяне ўжо забіла адзін раз. Так, ну я не могу набыть ее, потому что у меня ядер нема. Так, тут униз можно. Так, вот отсюда мы едем. Думаю, отсюда я смогу нормально до руки добраться. Мне ўсё яшчэ цікава, як запусціць апарат вось тут. Блин, тут нават нічога не зрабіць. Вось эту руку як запусціць. Fingertip broken. Нам палец патрэбны для гэтай рукі. Блин, я сюды мог тэлепартавацца ўвесь час. Вось гэта я накасячыў, конечно. Так, у меня было... не, оно толькі ўнізе можна тэлепартавацца. Наверх нельга. Угу. І вось тут є шлях наверх. Вось оно як цікава спалучаецца ўсё. Я літаральна 2 крокі не зрабіў, не даследаваў. Я скарот сабе адчыніў, але не паглядзеў далей. Блин, я реально спалучыў усё, што магчыма, і не прайшоў просто. 2 крокі далей не ступіў. Я мог бы захавацца тады яшчэ. Поехали. Ой, я не поспел.
Давай, атакуй. Эх, не парировал. Атакую. А можно до тебя добраться, Кайлска? Нормально. Подойдем. Блин. Блин, какая жесткая. Под конец. А, я 6 шитков повесил отсюда уно. Перемог. Разловалась рука. Это не конец. Доктор Хайлин. Почекайте-ка, доктор Хайлин и есть рука. Это другая фаза пришла. Мне потрібно ухиляться, і Кратіна разламає собі руку самостойно, тому що психання. Ось откуда это дурноватый ост. Так. Доктор Хайлин. Я по сутності поклявся їй прислужувати. Тобто, ну, я записався, як буду прислужувати доктору Хайлін. Рука і є доктор Хайлін, хоча я її розум там поміщений. Внутрі руки. Ні, доктор Менгель. Ну, трошки є. Але у її є ідея, як врятувати корабель. Ну, як вона бачить. Добре. Спочатку зброя, і потім треба, ну, пережити як мага більш комфортненько. Блін, не трималося. Згубіть як мага менше здоров'я. О, блін, зачепив. Блін. Я тільки щит отримлюю і одразу його губляю. Не утримлюю на от секунди. Давай, опускайся. Давай, падай. Як мага більше пошкодження нанести. Давай. Бомби пойдуть. Не. Блін. Давай.
Знову апошні момент поспів щит зробити. Давай, добиваем. Есть. Зараз другая фаза. I will not bow to a rat. Давай, психани. Реально психую. Я могу яшчэ дапамагаць, крыху дамажыць. Але яна сама раздзёбе раней ці пазней. Давай. Вось гэтага я не ведаю, што яна выжимае. Выціскае з яе нешта. Ау. Яшчэ крыху. Не атрымалася. Амаль. Атрымалася. А чаму яна зламалася? Я ж цацку літаральна яе зламаў. Але бо я пазбавіў яе зброі, таму яна вырашыла, што нахрен гэта ўсё. Searched for another way. In every calculation, every scenario, the results are the same. Disconnection. No. Death. The journey ends here for me. But for you, it may not. Take my voice, rat. Save what can be saved. Добра, яна пагадзілася ўсё ж такі аддаць свой голас. І голас, я так разумею, гэта па сутнасці рэштка розуму. Як я ўжо разумею, што гэта рэштка розуму чалавека па сутнасці. Яна дала гэтую рэшту зараз. Be afraid to die. У нас ёсць зараз голас доктара Хайлін. Альбо рукі. Залежыць ад таго, як лічыць. Голас, які нясе вагу амбіцый. І што зараз галоўная героіня зможа гаварыць? Не, гэтага не адбудзецца. Таму што гэта трошкі не з тым звязаная здольнасць. Гэтыя галасы, гэта па сутнасці проста, ну, фігуральна тлумачэнне як бы розуму. Гэта рэштка розуму, я так разумею. Зноў жа, гэта як я разумею, я не ўпэўнены. Але гэта не ўсё. Это не можа быць усё. Это у нас куды вядзе? У залю. Тут яна нас выпнула ў гэтую залю. І потым не пусціла назад. А там не больше нічога і няма. Это ўся заля. Окей, ладно. У нас есть голос. У нас не хапае каго? У нас не хапае голоса... Апошняга голоса не хапае. Хребта? Хтось забраў голос хребта. Нам яго не хапае. Я мог тут подаследовать яшчэ з гэтага боку, не? Давайте захаваемся, потому что там есть высокая вероятность померти.
Я ў наступным пакоі магу гэта зрабіць. Мне цікава. Так, апошняе... Давайте я зараз падгляджу, дзе апошнюю перліну здабыць, і тады я змагу адправіць, можа быць, нават сёння, каб яны паглядзелі, каб мне перадалі ключык. Можа быць. Так, апошні кавалак знаходзіцца... Гляджу. Так, гэта мы ўжо сабралі. Нам толькі адно не хапае зараз. Гэтую, падаецца, таксама. Так, гэтую мы таксама сабралі. О, у нас не хапае, карацей, я ўжо хадзіў сёння туды, але я туды не трапіў. У мяне ёсць ідэя, як яшчэ пралезці. Так, гэта у нас усё сабрана. Мы рэальна, мы самастойна сабралі амаль усе, акрамя апошняй, але апошнюю лакацыю, якую мы яшчэ пакуль нават не адчынілі. Ну вось, я зараз паспрабую туды палезці. І тады у нас будзе поўны набор, можа хаця б адзін ключик я вам выб'ю ўсё ж такі. Толькі перад тым, як мы туды пойдзем, мы праверым яшчэ вось гэты левы бок. Там дзверы нейкія зачыненыя ёсць, хочацца праверыць. На Last Train Home адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Блин, а тут зачынена. Там, конечно, яшчэ праходзікі нейкія мелкія, якія я не адчыніў. Давайте пойдем прям за ім. Я ўсё яшчэ паразумець не магу, як мне запусціць там апарат. Там мне патрэбна кавалак рукі, па сутнасці, каб запусціць апарат унізе. Не ўнізе, там над рукою. Так, тут здесь тональчик павінен быць. Які я пропусціў просто, так? Ага, свечка. Добра. Мне можа быць зараз... Колькі мне свечак зараз? 3. По-моему, мне 4 патрэбна, каб была апошняя, каб мы апошнюю ўспамін ад вока атрымалі. Опанькі. Вітаю рэйдераў. Вітаю ўсіх. Спадзяюся, у вас усё добра. А мы тут пакрыху у Міо разбіраемся на караблі. На касмічным караблі, які разваліваецца літаральна і спрабуе падарожнічаць як мага далей, але ў яго гэта не вельмі атрымліваецца. Я магу тут залезці? Як думаеце? Добрай ночы табе, Белаш. Добрай ночы. Я вось не ўпэўнены, што я магу туды забрацца. Не, у меня короткие ножки. Не дотягнуся. Может быть, праз верх неяк? Вось типу так. Угу. Не атрымаецца таксама. А якія у меня варианты застаюцца? Это двери, хутчэй за ўсё зачыненыя, так? Зачынены з іншага боку. Ну, кайфую. Я ж так просто так не зачаплюся. Ну, там немагчыма. А там зверху, быццам бы яшчэ можна трошки падаследаваць, толькі ёсць адчуванне, што ні халеры мне не атрымаецца. Не атрымліваецца. Блин, хоць ты хуткую... Было бы файна мець здольнасць, якая дазволіла бы мне хутка вяртацца да лакацыі нейкай, якую ўжо даследаваў. Каб не бегчы зараз назад, потому что это далёка бегать. Ай-яй. И наверх.
Шалею тут пакрысе. Блин, я прям не ведаю. Столькі лакацый яшчэ. Мне ўжо адчынены ўсе здольнасці, дзякуючы якім я магу адчыняць там дзверы і іншае. Але зачыненых дзвярэй ўсё яшчэ шмат, і іх яшчэ ну прям да халеры, насамрэч. Мяне гэта трошки пужае ў сэнсе таго, што якога хрэна. Ось гэта, напрыклад. Адчыняецца з іншага боку. Які нахрен іншы бок? Як тут я пролезу-то? Альбо гэта ўжо позна, таму што я там дабіў таго боса і ўсё, і зараз сюды не пралезці. Я, можа быць, усё ж такі мог тут збегчы і зверху пралезці. Быў нейкі муцік 9 тканевых лялек у постапакаліпсісе хаваюцца чый роботаў. Там сюжэт зводзіўся да пераносу душ. Мой тут таксама. Яна так, гэты мультик так і называецца 9, літаральна прям. Я яго так і не паглядзеў ні разу. Я хацеў, але я так і не дабраўся. Перанос душ тут дакладна ёсць. Ну, як бы, я думаю, я зноў жа, я ўсё будую вакол сваёй тэорыі, таму што яна пакуль кладзецца і супярэчанне ёй не тое, каб ёсць. Маё разважанне наступнае, што былі роботы, ну, былі людзі, яны адправіліся ў падарожжа, каб просто па сутнасці пазбегнуць, можа быць, нейкай пагрозы. Вось, я не ведаю дакладна, у чым пагроза і чаму яны так паступілі, але вось, ну, такую выснову яны зрабілі, так? І калі яны падарожнічалі, яны зразумелі, што хутчэй за ўсё жывымі ніяк яны не дабяруцца да месца свайго прызначэння. І патрэбна нешта з гэтым зрабіць. Што яны вырашылі? Яны вырашылі пакласць па сутнасці вынайсці спосаб, як схаваць свае душы ўнутры роботаў і пражыць гэтую проста там стагоддзі падарожжа у целе роботаў, таму што інакш яны не могуць яго перажыць. Можа быць, тысячагоддзі прайшлі. І яны проста падтрымлівалі гэты карабель у цыкле проста. Мы не ведаем, як доўга займае гэта ўжо падарожжа, колькі яно цягнецца. Нам просто невядома такія рэчы. Ось. І на аснове гэтага ось якраз такі мы на гэтым караблі мы апынуліся, таму што ўжо няма ніякай магчымасці па сутнасці працягваць гэта падарожжа. Яму канец. Вось. Нават не гледзячы на іх падтрымку, на іх намаганні, гэта ўжо ператварылася ў абсурд. Так. Спрабую зараз. Можа быць, трэба праз верх. Я начапляў сабе крыху спойлераў, я ўжо казаў, з-за таго, што я шукаў, як здабыць гэтыя пярліны. Я не знайшоў, як мне іх зайсці насамрэч. Тыпу, ну, я канкрэтна рашэнне з нашай праблемы я не знайшоў. Але знайшоў некаторыя вось сакрэтачкі, напрыклад, вось гэту. Вось, што ў гэтых сакрэтчыках я не ведаю. Я ведаю толькі, калі бачыў, што ён пайшоў туды, куды я не заходзіў, я адразу пераключаў. Ну, там поўнае праходжанне на ютубе. То бок пантэон падобнае. Так. Вось он скарот, які па сутнасці нічога не дае. Ну, гэты пакой адзін, на што можна трапіць. Прыватны пакой Ліо. І Ліо, як вы бачыце, пачакайце-ка, а сімпаль каго гэта ў Ліо? Не крыві, не? Не. Гэта, я не ўпэўнены нават, каму належыць гэта. Не ўпэўнены. Я падумаў, што даведаўся, але не. Не, я не ведаю. Не знаю. Не, пачакайце-ка, вось он. Голас Ліо, гэта Кроу.
пакой Ліо гэта, ну, блин, яно настолькі вось чалавечыя пакоі, і Ліо, хутчэй за ўсё, адправіў свой голас, вось нават там і гэты бачна. Блин, на фоне бачыце шарик? Ліо адправіўся, стаў гэтым самым кроўю. Это яго прыватны пакой, па сутнасці. Гэта я даследаваў? Так, гэта я даследаваў. Так, гэта я таксама ўжо правяраў, але пераправяраем. Не, там не пролезьте. Бо тут паўсюль можна пролезть, а я раней гэтага не могу зрабіць. Трэба ўсё пераправяраць па новай. Дарэчы, Вітуса, не памятаю, ці прывітаўся. Я не памятаю, Potato, але мне падаецца, так, можа быць. Не упэўнены. Так, гэта ўсё мы бачылі ўжо. Але трэба пераправяраць. Таму што гэтае месца мы не правяралі, у нас тады не было вось гэтых як бы караскалак. Я не ведаю, як іх нават назваць-то. Пачакайце-ка. Там унізе я правяраў усё, так. Але давайте яшчэ раз. Блин, не атрымалася. Там ёсць зазор, пэўна. Да блин, не дацягваюся. Зараз здароўе полностью адновіцца. Боевого паза, магчымасці ремонту. А раней ён быў жывы. Так, пачакайце-ка. Не, тут мы былі. Лухта нейкая, не. Сюда мы не пойдем. А ё-моё. Нет, тут мы уже не пролезем, я залез литерально в один бок. Боже хрень. Давайте влево пойдем и обойдем по новой. Так. Так, это наверх. Мы там правяралі, наколькі памятаю, але мне туды і патрэбна, каб пераправерыць мае месцы. Каб вы разумелі, я ведаю, што наступная кропка, яна... О, а я тут быў? Ці не быў? А, гэта я з іншага боку прыйшоў зараз. О, блин, лухта. Я ведаю, што апошняя, я нават ведаю, дзе прыкладна знаходзіцца, она знаходзіцца прыкладна вось тут, тое, што мы шукаем, але туды можна трапіць дзесьці альбо адсюль, альбо яшчэ з нейкай кропкі, трэба даследаваць. Даследаваць яшчэ прыйдзецца пакалупацца, хутчэй за ўсё. Оп. Так, ниточками своими мы туда не дотягнемся. А як мне наверх? Ну, холера, не кажите мне, что нельзя. Можно. Блин, нормально. Опошнее здоровье засталось им.
Пачакаем, пакуль у нас хотя бы один адрэспіцца. Ну, хотя бы. Это адзінае, што можа адрэспіцца насамрэч. Больш за адзін не атрымаем. Так. Захаванне тут паблізу, мы туды збегаем. Вось. Там ёсць дзесьці яшчэ адна сакрэтачка. У меня адзначана, як узнагарода там знаходзіцца. Давайте туды сходзім, можа я там нешта пропусціў. Мы яму далі пропуск, які мы дадатковы знайшлі. Мы знайшлі 2 пропускі у вежу. Вось адным з іх мы падзяліліся зараз. Ён 500 гадоў шукаў гэты свой пропуск у вежу, каб вы разумелі. Так, не тое. Вось яна сакрэтачка. Але гэта ўсяго-то модыфікатар. Это не тое, што нам патрэбна. Зато я могу спакойна адзначыць, што гэта мы сабралі. Яшчэ адзін у мяне адзначаны, не сабраны вось тут, таксама паблізу. Там наверсе нічога нельга даследаваць. Здаецца, не. Наперад. Вось туды там нешта валяецца. Я так і не падабраў гэта раней. Яшчэ одна свечка. Я думаю, з гэтымі свечкамі гэта будзе апошняя. Вось гэта я не знайшоў. Вось што можна вось так зрабіць. Ну, конечно, я і ту не сабраў, але зараз яшчэ больш відавочна, што тут ёсць што палазіць. Далей я не ведаю. То бок я ведаю, што можна сюды забрацца. Мы зараз у калыбелі... крыніца подыха. Подых — гэта сістэма воздушная, я так разумею, ва ўсім гэтым. Вось сам версія гэтай крыніцы. Яшчэ можна кудысьці. Так. Там кудысьці яшчэ... Во, вось тут хутчэй за ўсё дзесьці будзе, куды можна вылезці, але давайте унізе спачатку праверым. Полностью упэўнимся, што мы тут полностью абшукаем усё. Альбо няма. Мне падаецца, няма чаго больш. Серьезно, прям не будзе? Давайте вниз упадем. Не, упали вниз. Прям зусім. А можна неяк забрацца зноў? Вы же халера. Падаецца, не. Ну так, падаецца, прыйдзецца полностью абыходзіць тую хрэнь. Каб зноў там пабачыць штосьці. Шкада, шкада. Так, придется тусить. Блин, это полностью обойти. А
амуніції, нешта яшчэ сабраць можна. Хрен разберэш, што. Няма подыха. Гэта пярліна подыха, якая ўжо давно развалілася. Як там была пашкоджана. Па сутнасці, з вялікай... Але, як мінімум, голас застаўся. То бок, па сутнасці, пярліна можа быць разбіта, і істота ўнутры як бы ўжо, ну, не адказвае ніяк. Але як голас можна ўсё яшчэ забраць. Я вось не ўпэўнены, што такое голас усё ж такі. Таму што я, калі думаць, што гэта розум, то не, падаецца, гэта ўсё ж такі не розум. Мы там справа не агледзелі до конца зараз. Другая спроба. Так. Вось па верхняй частцы я хацеў прабегчыся. Таму што сюды ісці можна, а раз можна, значыць, штосьці мы дазнойдзем, правильно? Ага, зразумеў, гэта адзін з аверсіраў. І ўсё, больш нічога няма, так? Тут паблізу павінна быць. Так, вось гэтае месца я не мог дагэтуль мець. І ён туды хутчэй за ўсё паляціць. Яна, альбо яно, што бы гэта ні было. Так. Ну і добра было бы наверху, конечно, скатацца. Толькі перад гэтым я ведаю, што там можна наверх забрацца. Давайте дойдзем да якраз такі гэтага аверсіра, якога мы толькі што атрымалі. Тут по прамой, па сутнасці. Так, не атрымалася. Ну, кайфуй. Так, і вось тут ён павінен быў з'явіцца, так? Я правильно зразумеў? Я не прыдумаў зараз? Так, з'явіўся. Гэта значыць, што мы адсюль зможам тэлепартавацца потым. Ну, потым, зараз. О, бачыце? Уся гэтая хрень, уся гэтая сістэма зараз поўнасцю спалучылася. У нас уся мапа паспалучалася. У адну здаравенную сістэму. Прыгажусь такая, а? Крутая мапа, мне падабаецца. Так, а тут у нас... Мне паказвае, што тут... А, ну так, правильно. Усё, я гэта не магу прабіць-то. Я зразумеў. Ну і там не прайсці, таму што поўнасцю зблакаваны праход. Давайте зараз тэлепартнемся, мне падаецца, тут будзе прасцей прайсці. Там прыкладна адна і тая ж дарога, толькі без паркура. Просто узяць да прайсці. Ёсць. Цікава з гэтай бруднай вадою, дарэчы. Калі ўсё навокал, ну вось усе гэтыя роботы, якія засталіся, гэта па сутнасці спецыяльна задуманыя роботы для абслугі, якія хутчэй за ўсё бы ну, яны расходнікі. Мы ўсе тут расходнікі, па сутнасці, хто ёсць. Оп. Дах знайсці. Мы дасягнулі. Малайчынкі мы. Оп, і ядро яшчэ.
Вось, калі мы усе зроблены з механізмам як бы састарэць, спецыяльна прадуманыя роботы, то пытанне, як мы так доўга трымаемся, як мы трымаемся ўжо 300 год без ніякай падтрымкі. Ну, вядома, састарываем, таму што сэрца як бы не працуе там і іншае, але ну, сэрца ў сэнсе як сістэма карабля сэрца, яна тут так адзначаецца. Але як тады атрымліваецца, блін, да канца план не зразумела мне. Що там увогуле? Там быццам бы праход ёсць, але быццам бы яго і няма. Вельмі Оры нагадвае. Я скажу больш, да, нават бліжэй да Hollow Knight. Вось. Оры больш такая, як бы, плывучая гульня. Ну, платформер сам па сабе. Калі тыя, хто гулялі ў Оры, разумеюць, пра што я. То бок, ёсць такія адчуванні вады, скажем так, альбо палёта у перасоўваннях, зразумеў, то гэта бліжэй да Hollow Knight, хаця і некаторыя супадзенні ёсць. Блин, што такое? А як мне тады туды? А я не ведаю тады. Гэта чал занадта далёка, а я туды не пацягнуся так. Оры так над гульцом не здзекавалася. Тут сапраўды бліжэй Hollow Knight. Ну, так, ён рэальна. Давайте яшчэ. Я ж магу лётаць. Божухна. Гэта здольнасць, пра якую я забываю насамрэч. Усё, выбраліся. Так, гэтага я не зразумеў, што ад мяне гульня ждае. Оп, не чакаў. Дайце-ка момант, там людзі сквозь муварку лезе. Зараз. Я тут. Оры здзекавалася. Яшчэ як я і донка ўсе ў саплях былі каля Сава памерла. Так, гэта спойлеры да Орі. Пазбягаем спойлераў да гуленню, які мы зараз не гуляем. Паспрабуйце, каля ласка. А то я зачытаў ужо, блин, ну яшчэ ўслых. Можа, хтосьці не гуляў. Не, ну я разумею, блин, гуляў, у прынцыпе, даволі старая. Толькі асцярожней проста са спойлерамі. Просто наконт здзекавалася, там та гісторыя, а тут хутчэй не пра, ну, гаворка не пра сюжэт, скажем так. Сюжэт тут таксама даволі файны. Вось, але ўсё ж такі. Тут хутчэй пра паркур сам. Паркур, геймплей, вось пра гэта гаворка. Не-не-не, ўсё ў парадку, няма за што выбачацца. Просто паасцярожней. Так, куды гэта я выплыў? Ці будзе гэта скарот, ці я невядома куды прылезу? Глядзіце, гэта выглядае як месца, у якім мне патрэбна... Што я павінен зрабіць? Вось так. Нормально пролез. Так, дзе мы? Што за хрень адбываецца? Firefly.
Калі мы выкарыстоўваем ветразі, то бок палёт, вакол нас генеруецца статычны шторм. То бок ветразі пераўтвараюцца ў агрэсіўную здольнасць баявую. Зараз выберемся невядома куды. Ага. Я ж залазіў, халера ты. Гульня. Каб вы разумелі, я быў ужо ў гэтай вежы. Я нават правяраў гэтую сцяну на усялякі. Толькі я тады не заўважыў, што там праход ёсць. Таму што просто не вельмі заўважна, вось і ўсё. Блин, не пролетел. Так. Там справа 100 тут можно ходить. Есть. О, скарот собі зараз зробимо кудись. Так само хочу з усю локацію, якою ми були. Не. Canopy, это... Почекайте, это не знаю мою новую локацию, давайте назад пойдем. Я не ведаю, як перекладається Canopy. Что это на фоне? Вы бачите? То же самое, что я бачу? Что это за хрень там? Добре, что я на заднем фоне, а? А то, блин, на Silent Hill сбегла. Левый бок я еще не до конца проверил. І зноў жа, дзесьці тут павінна быць схаваная яшчэ кавалак перле. Ай-яй. Не атрымалася. Может быть, мне и патрэбна тут ісці дзесьці. В любом выпадку. Давайте перапроверим. Так, это тупик. Это я проверил. На фоне гэтай хрень трошки распалася, хотя бы не так жудасна выглядае. Ну тады ідзем у гэтае канапі. Чтобы гэта не было, але гэта быццам бы самая вяршыня гэтага сада, якая ўжо разнесена просто дрэвамі, якія прыраслі. І наверсе не бачна. Наверсе толькі шкло і зоры, і больш нічога. Для тых, хто не ведае, мы знаходзімся на касмічным караблі, які падарожнічае скрозь пустэчу ўжо невядома колькі. О, гэтых двух мы ўжо бачылі. Цікава, на Метрополіс адсюль бачыць. Цікава, як там гэта атрымліваецца ў іх. Вось, мы знаходзімся на касмічным караблі, які падарожнічае скрозь зоры ўжо невядома колькі тысячагоддзяў, увогуле невядома колькі часу. Але дзесьці прыкладна 500 гадоў назад падарожнікі, якія былі тут, яны зніклі. Як мы ведаем яшчэ раней, яны былі калісьці смяротнымі. Звычайнымі людзьмі, хутчэй за ўсё людзьмі. Але пасля гэтага яны... Нешта пайшло не так. І яны... Ну як, нешта пайшло не так. Яны вырашылі, што яны не перажывуць гэтае доўгае падарожжа да таго, каб знайсці сабе новы дом. І каб перажыць яго, яны, па сутнасці, заключылі свае душы, ну, розум свой унутр абалонак роботаў. Ой, які галіаф там на фоне. Трошки не доляцеў. Зусім крыху.
Я зараз паспрабую даскукаць. Вось, і яны, па сутнасці, і далей працягнулі сваё падарожжа ўжо унутры роботаў. Вітаю, Куріса. Вось, і па сутнасці мы зараз знаходзімся ўжо ў закінутым караблі, на якім няма падарожнікаў, няма тых, хто калісьці адправіўся ў гэтае падарожжа нават у нейкім выглядзе. Мы ўсяго бачым усю гульню гэтай сістэмы, якія засталіся пасля. Флешка, успамін. Ну, памяць. Флеш-памяць. Калкі інфармацыі з знішчанага юніта. Так, набор пашкоджаных даных знойдзены. Протакол знішчэння шкодных прылад запушчаны. Увага! Прабіты фаервол. Шкоднае праграмнае забеспячэнне, протакол зняты. Доступ дазволены. Основная функция перапіса і потым пашкоджана. Обновление скончано. Новый уладар. Ноден. Новый загад. Знішчыць координаты. Не дазволіць нікому альбо нічаму спыніць цябе. Прыоритет, узровень прыоритета максімальны. Ноден знішчыў координаты. Координаты зямлі абітаванай, туды, куды яны збіраліся трапіць. Іх мэта трапіць да зямлі абітаванай, але вось як туды трапіць, яны не ведалі. Так, я магу неяк тут праз верх неяк пралезці? Не? О, там ёсць нешта. Можам. Штосьці зрабіць мы накладна можам. Ай-яй-яй. Не долетаем. А мне можа хопіць усё ж такі, калі напружуся. Блин, мне так смешно не хапае мелкага просто. Літаральна штуршка. Зараз пойдем тым же шляхам, толькі праз низ. Тут шмат чаго. Добра начать ачпатэта. Нагадываю, что завтра стрима не будзе. Завтра придется носиться с документами, тому по сутности мы зараз стрим и ладим. Это по сутности замена завтрашнему стриму, потому что я ўсё яшчэ спадзяюся для вас выбіць ключик для Міо, каб потым яго разыграць. Нейкі шлях униз і униз. Было б неблага мапу нам прамаляваць сабе, каб далей даведацца, дзе мы ўвогуле. А, вось ён і праход. Так. Блин. А мы нідзе не прысядзем тут паблізу. А, ёсць. Ведаю дзе. З-за таго, што гэта скарот амаль у самы пачатак, мы можем зараз способность назад вернуться. Отпочиваем зараз, глядим мапу, что он там промалює хотя бы. Плюс-минус ориентоваться. Не холеры мы локацию отчинили. Так, а вось гэта что? Так, я не зразумеў. Тут нейкі кавалак мапы адчыніўся, які я нават не ведаю, што за ён. Давайте зноў... Я зараз пагляджу падказку сабе, дзе мне ўвогуле шукаць гэтую хрень. Ну, тыпу... кавалак. Ой, ён 10 далёка яшчэ, нормально так. Нормально далёка нам. Прыкладна ў тым же напрамку, просто далёка. Там увогуле па выглядзе вось 10 тут. Я нават не ўпэўнены.
Калі так атрымаецца, то і мне будзе што адправіць, даказаць, што я атрымаў дасягнення. Я спадзяюся, я змагу тады атрымаць ключик в бліжэйшым часе, калі так. І тады будзе што разыграць. Хаця бы адзін ключик. Там ужо на дадатковую гульню альбо яшчэ на меў дадатковых ключэй ўжо набраць не атрымаецца, хутчэй за ўсё я просто не паспею. Таму што скончваецца гэтая ўся хрень вельмі хутка, а ў мяне часу не было столькі гуляць у меў. О, вітаночки. Вітаночки рейдерам. Вітаю усіх. Для рейдераў, для тых, хто не ведае, што адбываецца, я праходжу зараз міо. Па сутнасці, праходжу, каб выбіць яшчэ ключыкі для вас, каб потым іх разыграць. І... Добрая раніца, вітаю. Вось, я па сутнасці зараз дадаткова гуляю, каб паспець выбіць вам ключы, каб можна было іх разыграць для вас жа. Вось што я раблю. І у нас зараз па сюжэце мы ўжо даволі глыбока ў гульні. Гульня для тых, хто не знаёмы з Mio Memories on Orbit, выйшла она 10 прыкладна у месяц назад, трошки менш. Вось, для тых, хто з ёй не знаём, то мы гуляем за маленькага робота, які займаецца тым, што спрабуе выратаваць гіганцкі карабель, на якім засталіся толькі роботы, якія і кудысьці зніклі падарожнікі, якія падарожнічалі на гэтым караблі па сутнасці. Так, там няма чаго лавіць. Я да магенчыка збегла, а ён адразу мяне сюды павярнуў. Я гэта... чорная дзюрка, карацей. Сюды ўсё трапляе. Ты зараз рейдер? Так, ты зараз рейдер. Вітаю ўсіх. Так, мне там управу можна яшчэ пралезці кудысьці. Ау. Я так разумею, вось тут кудысьці. Так, конечно, не зразумеў зараз. Неяк занадта хітра. Блин. Ветачка-то у іншым месцы. Мне падабаецца, што Chrome дазваляе два стрымы глядзець адразу. У сэнсе, што паралельна прям, ну, двума вокладкамі. А ё-маё. Чат, мы так памрэм. Ай-яй-яй. Не атрымліваецца. А ёсць браузеры, якія не дазваляюць? Ну, вось, мне таксама цікава. Я бы удакладненняў хацеў. Да, не атрымліваецца гэты паркур. О, вы глядзіце. Кропку для версіра знайшлі. Это нейкі у вас уваход у гэты сад. Увогуле. Так, лёс Александра. Кропелькі накры больш не губляюцца пасля смерці. Окей. Не той, каб супер патрэбная рэч мне. Куды я залез? Чат. А боже кто. Я не ведаю, дзе я. Так, там вороги. І тут тупик. Ну ладно, выбора нема. Боже, на жесть якая. Там мясорубка нейкая, чат. Вы бачылі гэта? Колькі іх там? Давайте по чарзе іх.
Я просто выцягнуў аднаго, яго перамагу. Так. Ну, перамаглі. Добра. Але гэта такая, блін, жесть. Ой, ледь жывы. І назад не вернуцца, таму што я памру па сутнасці. Ну, я іх просто рэсетнуў. Так. Селяна паслухаць. Я чуў, што бібліятэка знаходзіцца над цяпліцай, але мне не атрымалася яе знайсці. І потым я ўпаў уніз і апынуўся тут. Цудоўна, цудоўна, віншую яго. Так. Як мне вярнуцца да святла зараз-то ўжо? Ну, мужик, віншую цябе, ты дзесьці невядома дзе ў цемры. О, скарот. Раз скарот адчынены, то можна і адпачыць. Трэба ўсё ж такі паспаць. Ды, каму яно патрэбна, правильно? Спакойна ночі. Спакойна ночі. Так. Дзе гэта, куды гэта? Столькі варыянтаў, столькі варыянтаў. Ага, ось так мне патрэбна, так? Так, сплаўлены ворог нейкі. О, тут яшчэ скарот. Гэта павінен таксама скарот мне адчыніць назад. Але я ўсё яшчэ не веду дзе. Так. Блин, колькі іх там? І ўнізе там нешта ёсць. Я нават не ўпэўнены, што я раблю. Яшчэ адна статуя чалавека. Толькі гэтая больш па памерах. Яна трымае на руках кагосьці. Быццам бы яшчэ аднаго чалавека. Альбо дзіцё. Не атрымалася парыраваць? Добра, падайдзе. Стрым вымалёўваў вока, яго ледзь бачна. Ну, мне складана, таму што я ўвогуле мне далёка стаіць чат, і мне, ў прынцыпе, яго складана пабачыць там хоць штосьці. Але гэта мая праблема. Типу, таму што я стрымлю. Так, это таксама частка сада. Дзе я? Куды, як я тут сюды трапіў, то ўвогуле. І яшчэ ж, то больш цікава, як адсюль я выбірацца-то буду. О, яшчэ оверсір. Так, а гэта ўвогуле з іншага боку зачынена. Вось ён, запіс Перліны. Няма ніякай будучыні. Ахоўнік Асма. Так, came with a traveler in tow. З гэтым падарожнікам у абдымку пытаючы аховы. Я павінен быў ім адмовіць, але замест гэтага я адчыніў ім бібліятэку. Яны павінны былі быць у парадку ўнутры яе сцен. Нават ён, аслеплены яго бягучым станам, павінен быў зразумець,
святасць гэтага месца. Наколькі ж навіным я быў. Я віншую, па-першае, чат. Гэта, хутчэй за ўсё, калі я правильна зразумеў, што жадае мяне гульня, зараз мы здабылі апошні элемент, каб атрымаць ключык на Міо. Калі я ўсё правильна зразумеў. Таму што мне схаванае пакой Перлін было патрэбна. А, не, пачакайце-ка. Можа быць, гэта... Блин, мне падаецца, можа, я неправильна зразумеў, што я шукаю. Хутчэй за ўсё, гэта не яно. Чат, я зразумеў, падаецца, гэта не яно. Вось зараз, калі я гэта поўнасцю сабраў іх, падаецца, для дасягнення мне патрэбна іншае. Таму што пакой Перлін, гэта, як мы знайшлі пакой Ліхо, дзесьці ў пачатку, вось тут вось мы знайшлі яго. Чаму ён на мапе не адзначыўся? Ён усё яшчэ не адзначаны. Дзіўна. Блин, а калі такая справа, гэта ж патрэбна з самага пачатку. Уважліва ўсё паглядзець, што мы паўсюль засунулі свой нос. Ой, чат, не ведаю. Зараз у мяне з'яўляецца сумневы, што я вам ключык здабуду. З тым, як я гэта раблю. Так, хотя бы мап поглядим. Давайте зараз одну штуку проверим. Вернемся в Nexus. Так. Это не то. Так, вот тут Nexus. Вот это. Так. Для Nexus есть один покой. Вот это. Место Луры. Лура, хто ти? Хто з вас? Асма, Хайлін, Ліхо. Але голоса няма апошняга, так? Апошняя інструкцыя яшчэ. Просто падаецца сакрэтныя пакоі, вось оно. Лура вось тут была. Альбо быў. І яго, вось яго пакой. Ад мяне пыталі сакрэтныя пакоі знайсці. І вось гэта сакрэтны пакой. Ён зусім не абавязковы. Нават для паразумення сюжэту. Далей. О, Шыі нам нешта жадае сказаць. Ты нарэшце прынесла з сабою голас, належачы руцэ. Даволі доўгачаканае аб'яднанне, калі нечаканае ўвогуле. Доўгачаканая, калі ўвогуле нечаканая. Я ніколі не думаю, што яна ждала чагосьці дрэннага. Яна спрабавала дапамагчы у яе тым, як яна ўмее. Спрабавала выратаваць нас, карабель, місію. Вельмі шкада, што яна ніколі не магла ўзяць іншых, і тое, што яны дасягнулі, яна ніколі гэтага не ўлічвала. Яна бы магла дасягнуць яшчэ больш вялікіх рэчаў, але мне падаецца, я думаю, што яна з табою тут зараз. Яе імя было Хайлін. Няхай яе запомніць. У нас не хапае толькі хрыбта, па сутнасці, з галасоў. Ёсць голос Хайлін. Ноден. Пачакайце-ка. Калі гэта... Так, гэта у нас Асма. Гэта Ліхо. Гэта Хайлін. Гэта Амітіс. І гэта Ноден, так? Так, я не разумею. А гэта хто тады? Хто такі Лура? То бок гэта відавочна пакой Перліны. Проста што чаму імя не супадае з тым, што напісана.
Я не разумею. Таму што іншае супадае, мне падаецца, правильно? Вось гэта Ноден. Давайте зараз яшчэ раз праверым. А не, Кроу. Ліхо. Так, Ліхо. Давайте Кроу праверым. Яго пакой схаваны. Сакрэтны пакой, вось он, будуар Хайлін. І рука намалявана. Вось он, атрымліваецца. Вось один пакой мы знайшлі, так? Дакладна. Яна літаральна ў воркшопе ў гэтым жыла. У сваёй майстэрні. Тут Ліхо. Прыватныя пакоі Ліхо. Гэта Кроу. Яшчэ раз пераправяраем. Таму што тады атрымліваецца сакрэтны пакойчык у нас ёсць. Адзін мы сабралі з самага пачатку. А перлінка тут нідзе не ляжыць, як у гэтага самага у Ліха. Добра, у нас тады ёсць, калі правильно я разумею, то у нас ёсць два пакоя, але ці астатнія мне хутчэй за ўсё прыйдзецца вызначаць на Ютубе, блин. І рабіць я не ведаю, як чат мне гэта ўсё паспець. Таму што заўтра я буду з дакументамі займацца і польскай, і не будзе часу. Так, нарэшце прыйшоў час сабраць апошні голас. Голас хребта. Я ўжо выклікаў таго, хто скраў яго. Яна чакае цябе перад... Ага. Перад абалонкай. Аднак мне падаецца, што бойку не пазбегнуць. Не сыходзіць свайго шляху меў. Што бы не здарылася, памятай, што табе патрэбна голас хребта, каб выратаваць сэрца, каб выратаваць сасуд, выратаваць нас усіх. Сасуд альбо карабель, тут залежыць ад кантэкста. Это тое, чаго бы Ноден ажадала бы. Так. Мяне зараз на бойку з босом. Аті? Ты забрала? Не, давайте пакуль не будем біцца. Я зараз свае свечкі гэтыя аднясу. Таму што гэта, я так разумею, будзе бойка за Аті. Слухайце, а гэта не будзе канцоўкай гульні? Не паспееш, дык не паспееш, нічога дрэннага не адбудзецца. Это просто першы раз, калі, ну, штосьці вартае рэальна ў мяне ты потрапіла, і будзе шкада не выканаць... Я як бы не падпісаў ніякую дамову, што я абавязан там выканаць выпрабаванні, якія я ўзяў. Але будзе шкада, калі гэта паўплывае на неяк на потым, тыпу, ці будуць мне даваць потым такія выпрабаванні, вось гэта шкада. Ставім свечкі, будзем зараз успаміны клупаць. О, Аті з'явілася тут. Аті гэта, па сутнасці, такі ж юніт, як і мы. Ахоўнікі пэўных... неўпэўненыя. Ахоўнікі пэўных перлін, хутчэй за ўсё. Ты ведала, сястра? І наколькі пашкоджана і немагчыма было... Наколькі моцна не пашкоджана не была бы, розум унутры перліны ніколі поўнасцю не знікае. З дадатковым колькасцю часу і канцэнтрацыі я магу прачытаць некаторыя думкі асмы. Яны, большасць з іх гэта проста фрагменты і зламаныя цыклы, збольшага. Усё разгорнута ў бок цябе. Я магу адчуць моц і сувязь, якая была паміж вамі. Мы былі якраз такі адным з гэтых самых? Мы былі ахоўнікам якраз такі вока, я так разумею. Я прыйшла сюды ў пошуках чагосьці яшчэ, даўно згубленага адказу. Але я разумею зараз, што я перашкаджаю. Это не маё месца, каб увогуле падымаць гэтыя ўспаміны. Прымі мае шкадаванні. Яшчэ свечку. Вось чаму свечкі ставім, я толькі зараз разумею.
А, не, свечак у нас не хопіць. Я зараз уже 2 паставіў, нам яшчэ 2 спатрэбіцца. Зноў мой ва ўспамінах. Many generations ago, Шмат пакаленняў назад promise was made абяцанне было зроблена. to find them a new home Знайсці ім новы fit дом, for life. падыходзячы для жыцця. But we could not keep our word. Але мы не змаглі стрымаць яго свайго And слова. now І зараз they are gone. яны зніклі. Soon it will be us. Хутка ўжо будзем гэта мы. Ну, в сэнсе знікнем. Something has to be done. Штосьці патрэбна зрабіць. A drastic change. Значную змену. Otherwise, Аднак, інакш, their legacy will disappear. іх with спадчына us. знікне разам з намі. І ўспамін абрываецца. Давайте яшчэ паспрабуем. Так, і гэта была апошняя свечка. Нам не хапае яшчэ 2. Літаральна яшчэ 2, і мы, можа быць, нейкі... Можа быць, мы неяк замешаны ў тым, што вока пашкоджана? Можа быць, мы ў гэтым вінны? Просто гэта занадта жорстка, мне падаецца. Так. Ліхо ёсць. Айлін ёсць. Ці можа быць такое, што... Блін, я нават не ведаю. Я не упэўнены, чат. Трэба, хутчэй усё, прям уважліва глядзець якія-небудзь відосы, якія прям... Тут такое праходжанне. Нейкія ачывачкі раптоўна вылетаюць. Нечакана. Так, гэта пакой не адзначаны. Ну і таму яны і сакрэтныя, яны не вельмі адзначаны на мапе. Так. А што я магу тады яшчэ паглядзець такога? Я магу далей вось гэты чакавалак даследаваць. Ён цікавы. Пакой атмы. А, дарэчы, я вось гэта сабраў. Я, падаецца, ведаю, дзе пакой атмы шукаць. Зараз. Яшчэ яго праверу. Але калі я тады правільна ўсё зразумеў, чат, гэта будзе прям усе, абсалютна ўсе пакоі знаходзяцца вельмі блізка да цэнтра самага. То бок яны не абы-дзе, яны проста літаральна раскіданы паблізу. Зараз я праверу сваю тэорыю. Вось тут, мне падаецца, можна будзе яшчэ штосьці прыдумаць. Таму што я тут не той, каб усё даследаваў, я лічу. Я сюды наверх, конечно, забраўся тады ў папярэдні раз. Во, глядзіце. Гэта не пакой часам. А што за сімвалі кахання паміж двума? А хто гэта ў нас? Два сімвалі. Адзін гэта вока, а другі гэта... Я не пазнаю. Апошняя інструкцыя. Гэта сэрца. Вока і сэрца. Жданне асмы. Ворагі не атакуюць Міо, пакуль яна не атакуе першай. Ачмурэнная хрень. Давайте яшчэ. О, там дыназаўрык, чат.
Там змея, я тільки зараз ляльки зауважив. Бачите, там динозаврик поближей до нас. Змея. Кайфи. Так. Гэты пакой, ну, тут павінен быць подых, так, і гэта яшчэ наверх ідзе ліфт. Я не разумею. Блин. Усё больше юнитов помирае з кожным трэморам. Я тут у двоих стояли, один застаўся пасля трэмора. А где я? Здесь нельзя. Ось там я еще думаю, сверху можно что-нибудь добыть. Але я тут уже был паўсюль, так? Так, я паўсюль был, гэта ўсё лухта. Я толькі губляю час, может быть. Так, я просто не упэўнены, что тое место лічыцца за пакой. Так, ладно. Тое место я уже адчыняў. Блин, мне такое адчуванне, что я просто хренью зараз займаюся. Что я не тое шукаю. А ты як? Не вылез усё яшчэ? Падаецца, не збіраецца нават. Я думаю, что трэба тэлепартавацца адсюль просто. Губленне часу. Так, я нешта кудысьці забіраюся. Да і успокойся ты, помры. Мы зараз адсюль усё роўна тэлепартавацца будзем. Ну тады, бойка, давайте тады пазмагаемся з Аті. Яна забрала голас гэтага самага крипта. Таму што іншага варыянта я асабіста не бачу. Ну ладно. Не, паглядзім, што гэта нам дасць. Таму што я баюся, што гэта можа быць канцоўкай. Ну, альбо перад канцоўкай, перад апошнім босам. Я вельмі спадзяюся, што тут канцоўкі пабудаваны так же сама, як у Hollow Knight, што ты, калі зробіш адну, ты не заблакаваны на ўсе астатнія. Типу, береш да і робіш. При жаданні. Просто додаткова захавацца я не магу. Ну, тут няма такой здольнасці просто. Зараз будзе бойка з Аті. Але матывацыю Аті я до конца ўсё яшчэ не разумею. Давайте, спускайся. Ну што ж, гэта наша апошняя сустрэча, моя сестра. Тая, якая вырашыць наш лёс. Хуценька перапрабежым гульню ў New Game Plus, калі што. Ну, паглядзім, ці будзе New Game Plus.
А што ж, няма больш нічога хаваць. Шыі даволі дакладна патлумачыла, што яна можа знайсці мяне куды б я не пайшла. Так, голас хребта са мною. Я сабрала яго даўным-даўно, і я не збіраюся аддаваць яго. Выратаваць сэрца, працягнуць нашае жыццё ўсім любымі коштамі. Гэта было тое ўжо, во што Ноден верыла. Карані ўсяго таго, што адбываецца зараз. Адпусці іх. Это яны не твои, каб іх утрымліваць. Паслухаць яшчэ. Карабелі зламаныя, так же сама, як і сэрца, так же сама, як і ўсе мы. Без мэты працягваць было бы выцягне настолькі яшчэ танчэй. Лепей сысці з мірам зараз, пакуль мы ўсё яшчэ можам. Мы зарабілі свой адпачынак. Сястра, ты ўсё яшчэ настойваеш. Але ты не можаш даказаць, што я не маю рацыі. Калі ласка, падумай яшчэ раз. Гэта твоё апошняе папярэджанне. Ну давайте яшчэ працягваем. Добра. Калі мае словы не могуць дабрацца да цябе, тады, магчыма, мае дзеянні змогуць. Ці ахоўніца сэрца. Ау. Яна мяне зараз таго. Давайте поглядим, что я могу себе за полепшение хотя бы поставить. Боевые такие. Так, это не абавязкова для бойки. То, что я шчыт атрымліваю час часу, гэта даволі насамрэч круто. Для боек з боссами я не думаю, что гэта будзе там карысна. На экліпсе адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Што мы яшчэ можам? Я магу сабе ўзяць нейкія на 2 штукі, якія мне перашкаджаюць. Ухіленне, басейны накры, тое, што яны будуць пустыя, гэта не праблема зараз. Давайте яшчэ што-небудзь. Ворог, які атрымлівае менш кропелек накры. Вось давайте для вось гэтай камбінацыі, каб камбінацыі былі мацней. Трэця атака у камбінацыі наносіць больш пашкоджанняў. Ось такім чынам я сабе збудую, просто менш накры буду атрымліваць. Не тое, каб я шмат згублю на гэтым насамрэч. Зараз будем біцца, таму што там гэта складаны вораг, таму што яе вельмі незаўважныя анімацыі. Калі іншыя ворагі вельмі дакладна казалі, што яны будуць рабіць, гэта будзе як Хорнет у Hollow Knight. Прыкладна такое ж па адчуваннях. Можа трохі папрасцей, канешне. Так.
Ау. Так, ау. Это болючо. Ау. Не ухилился. А можно вверх коляска меня одразу закидывать туда? Не? Не, она меня туда не закинет. Придется добираться. Хм. Ми задовбимося. Мені подобається, що на початку кивають один одному. Так. Ай-яй-яй. Там не зрозуміло, як того, а то атаки в уголі ухиляться. Так. Отрималося. Я зрозумів, як... О. Я зрозумів, як ту атаку з Гаррі Поттера поклон сперли. Ну, 100%. Насамрэч, гэта ўсё ўжо было ў Гаррі Поттері. Хацелася б сабе трошки больш трошки хутчэй маршрут да боса. Потому что босс будзе прям складаны. А мы катаемся просто туды-сюды. Ой, не то я натиснул. Помылка. Зараз будем кататься просто лишний раз. А не, нормально выправилась. Ух. Да Гаррі Поттера, яно відомо було у Сімпсонах. Ні, усе було у Гаррі Поттері. Ви нешта блытаєте. Ау, опошній удар. Було неприємно. Не парировал. Газета атака 2 здоров'я отримає. Блін. А пошли не обійшов.
Калі сур'ёзна, любыя дуэлянты павінны выразіць павагу да суперніка на пачатку бойкі. Павінны, але гэтае правіла парушалася столькі, колькі існуе чалавецтва. Ну і тут, па сутнасці, у іх бой... Ну, тут іх я зразумець можна, таму што ў іх бойка, па сутнасці, двух пазіцый, што няма неабходнасці працягваць тое, што не павінна, ну, працягвацца па меркаванню Аці. Уся гэтая спроба выратаваць увогуле увесь карабель, гэта бессэнсоўная хрень, таму што тыя, хто падарожнічаў, ужо ўсё, іх няма. А чаму я ж заблакіраваў таксама і гэты? Там можа падскачыць патрэбна, каб нармальна спрацавало. Эх, не парыраваў. Ау. Ай-яй-яй. І тут там мені наковыляють. Ау. Мы тут надолго чат. Нешта мне подказывае, што Аці просто так не перамагаецца. Можна яшчэ пашукаць, тут ёсць апгрейды на пашкоджанне. Типу я магу заняцца гэтым. Так. Ухиляемся. Раз, два. О, не поспел. Ау. Ай, зноў не атрымалася, зноў пашкоджанне. Ого. Дзе яна? А ё-моё. Ляснуться можно. Ау.
Жорстка. Я прям не ведаю. Мы тут зараз будем паўтараць гэта просто прям по одному циклу. Карацей, калі апісваць босса, так, самая складанасць, якія выклікае, гэта пакуль што таймінгі. Таймінгі парыравання. У яе ёсць набор атак, які адзін раз патрэбна парыраваць, і та, якую я міма б'ю, якая самая моцная, вось з ёй складана. Я не ведаю, можа быць, можна проста адбегчы ад яе дастаткова далёка, каб яна не дацягнулася. Вось гэта патрэбна парыраваць 2 разы. Апошняя атаку, якая яна правяла. Вось гэта атака. Яна прабівае 2 здароўя. Таму нават моя хрень, якая генеруе мне 1 здароўя, яна не дапамагае, таму што прабіваецца яна ўсё роўна праз яе. Блин. Не парыраваў. Зноў. І зараз она мяне заб'е. Не? Одно здароўе засталося. А вось зараз я не парыраваў. Парыраванне, па сутнасці, гэта не парыраванне, я яго хоць так і называю, але гэта момант айфрейма, калі яна мяне не можа нашкодзіць. Слухайте, а у меня есть повеличение на ухиление, правильно? Я, может быть, могу пережить эту атаку. Не пошкоджение зараз собі подвысим, а подвысим тайминги. Вось, подвеличенный тайминг. Зараз ухиляться повинно быть простей. Типа, мне больше помылки можно дозволить себе. Есть. Уф, Ати будет доставлять проблемы. Я прям не ведаю, як вам это описать. Але гэты босс чытаецца прасцей, чым, напрыклад, тая же Хорнет у Hollow Knight. Ау, дрэнна. Я пакуль не зразумеў кожную атаку до конца, і зараз гэта той босс, які першы ў гэтай гульні, які прыйдзецца вучыць. Я зараз помру. Ну, тут дакладна смерць. Ау. У вас вельмі цікавае там меркаванне ў чаце. Я адзінае, што занадта заняты боссам, каб бы нешта каментаваць. Усё дзесьці ўжо было. Чат. Усё дзесьці ўжо было.
Так, з гэтай штука у мяне пакуль не ідэальна атрымліваецца ухіляцца. Блін, апошні прапусціў. Ау, гэты удар прапусціў таксама. Ухіляемся. Блін, вось эту хрень складаней за ўсё. Ухіліліся. Ухіліліся, цудоўна. Стрэл. Ёсць. Ай, блин, схопила меня. Холера. Блин, я пропустил диалог, я выпадково почал разговор з Мел, я читаю, що у вас там пишете. Мені ж направиться завтра, так? Мені направиться завтра. Мені з раніці польська ще, а потім на працю. Ну, з документами поїздити по городу і потім на працю. Про кого гаворка? Я пропустил, мне треба буде самому у записі діалог поглядеть, я не зрозумію, про кого я накажу. Отпустить поспать? Так иди спать. Это самое, не расслабляемся там. Навошта сон? Не, ладно, насамрэч мы хвілінак праз 10 будем скончивать. Я калі зразумеў, што тое, што я збіраў, гэта не з'яўляецца тому што тым, што патрэбна, таму што мне патрэбна было сакрэтныя пакоі Перлін знаходзіць, не запісы усё ж такі, але проста я не уяўляўся, як пакоі выглядаюць. І толькі зараз зразумеў, калі пабачыў уже 2 такіх пакоя, там 3. Я разумею, пра што гаворка, і мне патрэбна зразумець, дзе гэтыя пакоі знаходзяцца. Ну, тыпу, дзе яшчэ знаходзяцца. Мне тэоретычна альбо 5, альбо 6 пакояў такіх патрэбна. Так што я думаю, мы яшчэ пакрыху трохі паб'ем Аці. Блин, складана яно. Так, з левага. Оп, запару. Блин, парырывання сёння атрымаў. Знову стрельба. Оп. Атака. Есть. Дальнобойная атака. Я навернуться, я навернулся. О, новые атаки. Пошли. Ау. Успел ухилиться.
Дзе яна? Ай! Дзе ты апошняе маё здароўе, так? О-оу. Ай. Балюча. Карацей, другая фаза прям жорсткая, калі першая яшчэ можна адаптавацца там і парыванне панарабіць нармальна, то вось другая жорстенькая. Яшчэ пара трэў, чат. Заряны пара трэў. Не пойдзем спаць. Яшчэ вучыць у вучыцяці, карацей. Альбо можна знайсці сабе паляпшэнне, і тады плюс-мінус нармальна будзе. Плакаў чысці ключик. Ну, ключик мой, мне падаецца, прям плача ён і так, і так. Таму што мне патрэбна разабрацца, дзе знаходзіцца. Я шукаў не тое. У мяне быў час пашукаць, але мне падаецца, я ўсё весь гэты час не тое шукаў. І гэта праблема. Блин, не атрымалася. Ау, не парыраваў таксама. Так, ты атрымаецца? Ау. Ад этой хрені трэба ўбягаць. Бо балюча. Ау. Ау. Апошняе здароўе. І ўсё. Ось, я шукаў не туды. Так, я зусім не туды шукаў. Я думаў, што пакоі сакрэтныя, якія напісаны ў прабаванні, гэта пакоі, якія... Гэта вось гэтыя самыя... Ну, типу, матэрыялы іх. Гэтых самых... Ну, запіскі. Але калі мы пабачылі пакоі, ну, рэальны пакой, і я зразумеў, што вось у пачатку быў вось такі пакой, які літаральна належыць Хайлін. Тады я зразумеў, што насамрэч я не туды... І гэта не тое было, карацей, чат. Я зусім не тое шукаў. Вялікая памылка. Так, не ў той бок ваяваў, прям лухта. Эх, шкада. Шкада. Просто ёсць верагоднасць, што я не паспею яго. Таму што мне засталося, нагадваю, мне засталося ўжо... Я зараз вам прям таймер скажу, колькі зараз ён паказвае. Таймер паказвае 3 дні 11 гадзін. Зараз я старонку перазагружу, каб упэўніцца. Так, 3 дні 11 гадзін. Заўтра стрыма не будзе, я буду польскай займацца. Ну, тыпу, з раніцы, потым дакументы, потым увечары, то бок не будзе ніякага моманту, калі стрымам заняцца. Вось, у лепшым я магу вольны час дзесьці, калі буду там дзе-небудзь,
паглядзець, увогуле знайсці, дзе канкрэтна гэтыя пакоі знаходзяцца. Можа быць, я іх зараз магу атрымаць. Апошняя спроба, дарэчы, апошні трай-чат. Атрымліваецца ўсё лепей. Я думаю, мы можем маці, в прынцыпе, перамагчы. Хаця, канешне, прасцей было бы, каб я больш пашкоджанняў наносіў. Ау. Вось гэты удар я фейлю просто бязбожна. Ау, і зноў мяне б'юць. Да и что ж такое? Самую важную атаку у меня не отрымливается парировать. Самую важную. Это ведь захоп и удар. Оу. Як мне пощастило зараз. Бо зараз гэтую хрень не переживу. Ау. Боже, на як же навалить, а? Оп, пережили покуль что. Оу-оу. Уф. Ау. Я ще живий, я ще живий. Та я ще живий. Мы это переживем. Может быть. Оу. Пережил. Так. Тримаємося, чат. Давайте, чат. А! Не-не-не! Я перемог! Чат, я перемог! Я ж перемог! Что за лухта? Тремор.
Только не кажите ей, что яе даб'е трэмор, а не я. Это будзе несправядліва. Мне шкада яе дабіваць. Это катсцена амаль. Гэта сюжет, ну, ёсць такая штука, ты як трэмор. Гэта калі сэрца карабля замірае. І ў мяне ёсць магчымасць сысці, я не магу. Дабіваем яе тады. Апошні удар. На апошняй спробе, чат. На апошняй. Забраць голас сэрца. А не, гэта хребта голас. А сэрца дзе? Голас, які нясе цяжар выбару. Это хребет. Я віншую. Не халера сабе. На апошняй спробе. На апошненькай. Я уже збіраўся ісці. Это што, канцоўка зараз будзе? Чат. Мы, магчыма, у нейкую канцоўку мы дакладна выйшлі зараз. Ну, прям на апошнім. Там была дакладна смерць. Я думаў, я ўжо помер на адным удары. А дзе знаходзіцца сэрца? Я кудысьці падаю. Воу. Вось оно сэрца, перліна сэрца. Гэта і ёсць, з намі размаўляла сэрца. Блін, яно настолькі пашкоджанае, кабзда, яно ледзь трымаецца. Клія, сэрца сасуда. Стамілася. Так, стамілася. Такая крохкая. Сосуд. Занадто цяжкі. Я не магу несці яшчэ далей. Гэта так далёка, наколькі я магу нас завесці. Хто гэта там? Бачыце? Мне шкада. Сястра, гэта ты? У гэтым выпадку можна і так перакласці, як я пераклаў. Я магу пачуць твой голас. Я магу пачуць галасы ўсіх. Я выбачаюся, просто збіваю на Warrior Gaming. Я сканцэнтраваўся на ўпраўленні. Давай мы будзем абмяркоўваць зараз правілы ангельскай мовы і неўдалы пераклад, які раблю проста сінхронна.
Это неудалый момент, прям неудалый момент. Я зараз 3 реплікі 4 пропустил, просто потому что я сконцентраваны на выправлении того, что не важно. Это неважная зараз абсолютно хрень. То, что нельга нешта не могу вынести, это не важно. Thank you. With all of you by my side, I think I can hold on. I won't let this world go. Яна будзе працягваць утрымліваць трымацца яшчэ далей. Дзякуючы галасам, якія мы дадзім ёй. Keeper. You went far and beyond your initial functions. Ахоўніца, ты зайшла вельмі далёка ад сваіх пачатковых функцый. Што гэта за месца? І чаму тут быццам бы фігуры людзей? Your memories show how difficult it was. Твае ўспаміны паказваюць, наколькі гэта было складана. And how brave you were. І наколькі смелая ты была. Мужная. The people you met. Ты каго ты сустрэла, You made. рашэнні, якія ты зрабіла. How unfair. Як несправядліва, To pay the price for our past mistakes. што табе прыйшлося заплаціць цану за нашы папярэднія памылкі. But your spark, however tiny, is what holds Але us твоя all іскра, together. як не гледзячы на якой б маленькая яна не была, трымае нас разам. Вось так карабель поўнасцю выглядае. Мы нарэшце яго бачым звонку. No more. And it is thanks to you. І гэта дзякуючы табе. Вось ён карабель атрымліваецца ніжняя частка і сэрца ў самым нізе. Mio. А чаму яно так знізу? Такая дзіўная канструкцыя. У мяне яшчэ шмат пытанняў засталося. Але гэта адна з канцовак, я так разумею. With the vessel now. Ты адзіная разам з сасудам зараз. Што гэта ўсё значыць? Так. Блін. У мяне яшчэ у мяне шмат пытанняў яшчэ засталося. Типу, я у храналогіі до конца не разабраўся. Ну, типу, я думаю, што я ведаю, як адбываліся падзеі, але мне быццам бы яшчэ кавалачкаў не хапае. Вось. І з-за таго, што мне прыходзілася калупацца ў розных штуках, я ведаю, што ёсць яшчэ канцоўка, гэта дабрацца да зямлі абітаваннай. Это вось такі вось спойлер для мяне быў. Ёсць такі квест, ёсць такая ачыўка. А калі можна дабрацца да зямлі абітаванай, значыць мы можам сабраць нейкую інфармацыю, штосьці зрабіць яшчэ. Што зрабіць у караблі, я не ведаю. Што ў выніку змянілася, карабель ляціць далей, мы па сутнасці зрабілі самую, можа быць, горшую канцоўку. Мы нічога не зрабілі. Мы толькі працягнулі далей карабель яшчэ, можа быць, на адзін цыкл. Тыпу, можа быць, яшчэ на 100 год максімум. Карабель ўсё яшчэ пашкоджаны. Мы, дзякуючы галасам аб'яднаным у сэрцы, дазволім сэрцу існаваць яшчэ пэўны час. Але перліна сэрца да бясконца не вытрымае. Збіраліся ж нешта выправіць глобальна, каб спадчына папярэднікаў не знікла просто так. Мы просто працягнем пакуль палёт, але мы не маем ні каардынат, нічога. Мы, па сумнасці, мне падаецца, я атрымаў самую горшую канцоўку. Я думаю, так. Ну, по майму меркаванню, таму што мы нічога не змянілі.
Усе галасы, якія заставаліся, пазбіралі, а потым аднеслі сэрцу. Так, гэта тое, што нам казала Шыя зрабіць. З-за таго, што усе іншыя пярліны не мелі сувязі паміж сабою і былі стагоддзямі замкнуты самі па сабе, то, па сутнасці, сэрцу складаней за ўсё прыходзілася, і яно адрэзанае ад усіх астатніх, яно не ведала, што ўвогуле адбываецца. Вось. І яно аслабленае, ну, літаральна хворае, калі на яго паглядзець. Я бы сказаў, што гэта па выглядзе, мы толькі проста маральна падтрымалі сэрца. Усё. Вельмі дрэнна. Ну, тыпу, гэта вельмі дрэнная канцоўка, на мой погляд. Гэта проста працягнуць іх існаванне яшчэ, ну, я кажу, максімум на 100 год, можа быць. Другі раз гэта нічога не паўтарыць, то бок другі раз галасы не сабраць. Новых пярлін не будзе, ну, тыпу, яны не з'явяцца з ніадкуль. Каб атрымаць новую пярліну, патрэбна прайсці рытуал аб'яднання, усталявання, і гэты рытуал маглі зрабіць толькі падарожнікі. Як усе астатнія функцыі карабля без галасоў будуць існаваць? Дрэнна, вельмі дрэнна яны будуць існаваць. Па сутнасці, яны і так не выконвалі сваю задачу. Усе пярліны, якія вось мы сабралі, яны 300 гадоў, 400, там 500 нават. Яны не выконвалі сваіх задач увогуле. Усе пярліны былі альбо адрэзаныя, альбо проста не выконвалі сваю задачу. Вось і ўсё. Так што, ў прынцыпе, яны і так не выконвалі нічога. 300-400 гадоў. Астатні карабель, хутчэй за ўсё, у большасці сваёй разваліцца, і гэта проста будзе працягвацца яшчэ пэўны час. Карацей, самая дрэнная канцоўка, мне падаецца. Прям самая дэпрэсіўная. Аці таму і супрацівілася. Аці была супраць гэтага. Балванка ў космосе з працуючым рухавіком. Так, па сутнасці так. Без курса Ноден, дарэчы, дала загад выдаліць гэты самае, выдаліць каардынаты да зямлі абітаванай. Але вось я не разумею. Ноден, хто гэта? Гэта ж не адна з пярлін. Хто Ноден тады? А як тады зрабіць усё слушна, нейкі плюс, нейкі контент, што мы не знайшлі? Я думаю, яшчэ контента шмат. Я шмат чаго не зрабіў. Вось, асноўныя галасы гэта Ліхо, Амітіск, Хайлін, Асма і Клія. Але, ну, і вось бачна ва ўсіх мовах. Хто такая Ноден, альбо хто такі Ноден? Я не ведаю, хтосьці, карацей, выдаліў каардынаты, каб мы не знайшлі. Мне патрэбна яшчэ будзе паразбірацца, пераглядзець сам стрым. Гэта скончаная гульня? Так, гэта скончаная гульня. І у мяне яшчэ, я дакладна ведаю, што ёсць гэтыя самыя. Ёсць яшчэ контент, ёсць яшчэ канцоўкі. Таму што ёсць, я кажу, ёсць ачыўка знайсці зямлю абітаваную. Ну, тыпу, знайсці альбо дабрацца. Проста пра існаванне зямлю абітаваную знайшлі. Проста каардынаты былі выдалены. Вось. А сабраць, я спадзяюся, што гульня зараз матне мяне да моманту, як мы змагаліся з Аці, і дасць магчымасць яшчэ што-небудзь зрабіць, як Hollow Knight робіць. Тыпу, магчымасць яшчэ па-іншаму скончыць гульню. Неяк так. Па-іншаму я нават не ведаю, што мне рабіць тады. Бо мне нармальна так праходзіць, калі я жадаю сабе атрымаць вось гэтыя пакоі пярліну, то гэта прям складаненька будзе. Я уже амаль канец тытраў, я уже хацеў, думаў, зараз скіпнуць, але не ўсё яшчэ. Не, вось апошнія хутчэй за ўсё пайдуць. Давайте, я не веду, у меня мобильник. Блин, я не поспел QR-код отсканировать. Так, что коли я continue натисну?
Ага, ну вось, глядзіце, гульня мяне па сутнасці закінула ў момант перад тым, як я за Аці змагаўся. То бок вось оно да гэтага моманту. І ў мяне яшчэ ёсць чаго падаследаваць. У мяне ёсць вось тут месца, напрыклад, не адкрытае. Я ўпэўнены, што вось тут, блін, дзверы гэтыя чамусь адзначаны, што не адчыненыя, хаця іх там па ідэі нельга адчыніць. Ёсць пэўныя скарбы, ёсць розныя, вось тут цэлы блок ёсць. Я скажу, як мапу убачыў усю, ну тыпу і для пошука скарбаў. Наколькі я памятаю, тут бібліятэка яшчэ дзесьці павінна быць знаходзіцца, таму што з яе выцякае гэтая хрень. Мы бачылі яйка з абсерваторыі, вось тут знаходзіцца здаравенная яйка, да якога мы не дабраліся яшчэ. Я думаю, гэта яйка ключавую тым, каб разабрацца ў праблемах карабля. Вось. Тут яшчэ кола можна адрамантаваць зараз дзесьці знайсці. Вось тут вось. Тут можна адрамантаваць кола нейкім чынам, не ведаю як, мне патрэбны палец не хапае ў рукі, і з пальцам у гэтай рукі мы можам адрамантаваць у выніку кола, што бы гэта не значыла. Вось, разумееце, так? То бок, па сутнасці, мне яшчэ хапае як бы кантэнта, які рабіць. Пытанне толькі, ну, тыпу, дзе што шукаць, і як гэта ўсё зрабіць, вось і ўсё. А так это ўсё робіцца. Прыгожая гульня, так, я спадзяюся, што ў іх усё будзе ў парадку, таму што я думаў, што гэта будзе проста клон Hollow Knight, але не, вельмі самастойная гульня, унікальная. Добренька, чат. Канцоўка ў нас ёсць, але самая дрэнная, я можа яшчэ пагуглю, дзе пакой знайсці, каб выбіць усё ж такі, ну, гэта самыя ключыкі, каб у сераду мы дакладна маглі атрымаць гэтыя ключы. Ну, я мог адправіць хаця бы на запад, каб мне іх аддалі. А на гэтым я скончываю, я вас перадам далей, калі хтосьці ў нас ёсць. Так, хто ў нас ёсць-то? Я бачу нікога. Я тут апошні сяджу. Ну, добренька. Тады, жадаю вам добрага дня. Мы побачымся з вами у сераду, гэта значыць паслязаўтра. Для тых, у кого ўжо ноч там можа быць па-іншаму трошкі лічыцца. Вось. Побачымся з вами ў сераду, таму што заўтра стрыма не будзе, мне проста не будзе куды яго ўпіхнуць. Вось, калі штосьці зменіцца, то я хутчэй за ўсё проста прям раптоўна буду запускаць стрым. І я не ведаю прям як і што будзе. Там паглядзім. Добраноч, да пабачэння. Доброй вам ночи. Побачимся.